Вітаю, паважаныя калегі, паважаныя дэлегаты, дэлегаткі, беларусы, якія глядзяць нас на Ютубе. Гэта чарговае паседжанне Каардынацыйнай рады. Мы працягваем працаваць пасля знікнення спікеркі Анжалікі Мельнікавай. На жаль, дагэтуль невядома, дзе знаходзіцца Анжаліка, які яе лёс ці што здарылася ўвогуле. Мы чакаем вынікаў следства, чакаем новай інфармацыі, спадзяемся ў найбліжчым часе ведаць больш. Пакуль Каардынацыйная рада не спыняе сваю працу, мы працягваем рабіць усё дзеля будучыні Беларусі, тое, што мы можам, тое, што у нашых сілах, планаваць Беларусь будучыню і рабіць высновы пра тое, што нельга паўтараць. І вялікую працу ў гэтай галіне робіць камісія па адукацыі і навуцы, якая глядзіць у будучыню беларускай адукацыі і таксама ўжо рэагуе на тое, што адбываецца ў галіне беларускай адукацыі сёння. І акурат сёння мы сабраліся на слуханні, якія менавіта і ініцыявала камісія па адукацыі і навуцы. Сёння мы разгледзім тэму вельмі актуальную, на жаль, не толькі ў галіне адукацыі, але і ва ўсіх, але сёння мы засяродзімся менавіта на рэпрэсіях у галіне адукацыі і навукі і умовах і працэдурах адказнасці. Я перадаю слова кіраўніку камісіі па адукацыі і навуцы спадару Паўлу Церашковічу, каб распачаць слуханні, калі ласка. Вітаю, шаноўныя калегі. Мы пачынаем слуханні, прысвечаныя рэпрэсіям палітычным у акадэмічным асяроддзі. На жаль, нам трэба вось адразу сказаць, што тэрмін «акадэмічнае» яно не пакрывае ўсе рэпрэсіі, з якімі мы сутыкнуліся. Гэта рэпрэсіі, я бы сказал, супраць інтэлектуальнай супольнасці. Гэта не толькі выкладчыкі універсітэтаў, гэта не толькі настаўнікі, гэта не толькі студэнты, а гэта таксама прадстаўнікі экспертнай супольнасці, якая вот звычайна выпадае з нашага зроку, але мы бачым, што значная частка сяброў менавіта гэтай супольнасці попала пад рэпрэсіі. То бок усе, хто ўваходзіць у гэтае кола, яны ў фокусе нашай увагі. І я перадаю слова сённяшняму мадэратару нашай дыскусіі Андрею Лаврухіну. Андрей, калі ласка. Дзякуй, Павел, дзякуй, Станіслава, калегі паважаныя. Мяне добра чуваць, першае такое пытанне, да? Вось. Так, сапраўды тэма гэта асабліва сумная менавіта таму, што адукацыя ўсё ж такі звязана з тым, і інтэлектуалы звязаны, інтэлектуальныя эліты звязаныя з тым, што, ну, так прынята ў развітых грамадствах называць авангардам грамадства і звязваць з будучыняй. І таму, калі мы кажам аб тым і адказваем на пытанне, чаму мы менавіта засяродзіліся на гэтай сацыяльнай групе, так кажучы сацыялагічнай мовай, менавіта з гэтай прычыны. Таму што гэта ўжо ідзе гутарка аб тым, якія закладваюцца праграмы дзеянняў на бліжэйшую будучыню. Рэпрэсіі супраць прадстаўнікоў акадэмічнай, навуковай, экспертніцкай супольнасці, супраць інтэлектуалаў і моладзі, як ва універсітэтах, так і ў школах, гэта рэпрэсіі супраць будучыні. І сапраўды пытанне тут, па-першае, звязана з тым, наколькі вялікія маштабы, і першае, што будзе ў нашай праграме, калі вы паглядзіце на яе, гэта дыягназ сітуацыі, наколькі, ну, самі гэтыя рэпрэсіі мэтанакіраваны, наколькі яны ўжо маюць ахвяры. У гэтым сэнсе ёсць шмат сведак і шмат крыніц, якія разыходзяцца ў сваіх дадзеных, але тым не менш, вось, ну, я бы пачаў з таго, мы, па-першае, сёння прывядзем з розных крыніц розныя дадзены. Ну і я пачаў бы з таго, што прывёў вось такія адносна свежыя дадзеныя, якія нам прадставілі кіберпартызаны. Яны, як вы ведаеце, выйшлі такія два рэпартажы вялікія з даследаваннем, з расследаваннем, ну, так называюць яго самі прадстаўнікі «Кіберпартызанаў». Дарэчы, вялікі дзякуй тым, хто гэта робіць і хто на гэта звяртае ўвагу. Вось менавіта на гэтую мэтавую групу. Гэта азначае, што сапраўды у нашым дэмакратычным руху ёсць асаблівая ўвага да гэтага пытання. Таму што сапраўды вось тое, што, як трапна адзначыла Тацяна Шыцова ў свой час, гэта акупацыя будучыні, акупацыя будучыні. І гэта асаблівая вось такая тэма была сапраўды, ну, так даволі красамоўна прадстаўлена ў гэтым расследаванні «Кіберпартызанаў». Я нагадаю, што згодна з сведкам, галоўным сведкам, рэктарам БДУ, а дадзеныя там менавіта па самым вялікім універсітэце, самым і па колькасці студэнтаў, і па колькасці выкладчыкам, і па ну, такой бачнасці гэтых даследаванняў і увогуле у глобальнай прасторе адукацыйнай, вышэйшай адукацыі БДУ безумоўна з'яўляецца флагманам, як кажуць, да, і візітнай візітоўкай такой Беларусі. Дык вось, згодна з гэтымі дадзенымі, нагадаю, больш за ці каля там, ну, розныя, аля вось вакол лічбы 500 выкладчыкаў, 500 супрацоўнікаў, так там кажуць, но сярод іх значная частка менавіта выкладчыкі. Я хацеў бы адзначыць, што гэта такая лічба, якая, ну, так можа і невялікая падаецца камусьці, але гэта амаль 18,5% ад усіх выкладчыкаў у БДУ, якіх налічваецца 2700 згодна афіцыйных дадзеных, якія ёсць на вось старонцы БДУ. Гэта вельмі вялікая лічба. Я ну, шмат разоў адзначваў, што насамрэч вось у галіне адукацыі, навукі, інтэлектуальных жыцця нават адзін чалавек, які можа быць звольнены, напрыклад, ты інтэлектуал ці ты такі выдатны навуковец, які ўзначальвае ці ініцыяваў школу навуковых даследаванняў, школу студэнтаў, якія рухаюцца ў тым ці іншым напрамку. Вось звальненне нават аднаго такога чалавека можа азначаць знікненне школы, цэлага напрамку як даследніцкай, так і выкладчыцкай дзейнасці. Зразумела, што выбітных, сапраўды выдатных, вось выбітных выкладчыкаў гэта таксама трэба шукаць, і ва ўсім свеце іх прыцягваюць вялікімі грошамі, вельмі добрымі умовамі і іншымі пасуламі. Вось мы бачым, што улады Беларусі зараз лёгка расстаюцца з сотнямі выкладчыкаў толькі у БДУ. Калі мы вось паглядзім на і так уявім, безумоўна, ў памерах там краіны, то мы, ну, можам зразумець маштабы вось такіх спусташальных дзеянняў уладу. І безумоўна, гэта, як паказваюць тыя ж самыя вось расследаванні «Кіберпартызанаў», у гэты працэс уцягнуты вельмі шмат людзей. Гэта не толькі рэктар ці там загады нейкіх, ведаеце, прарэктароў па кадрах, якіх людзі ў пагонах, КДБшнікі, гэта ўжо зразумела. Але там вельмі шмат, дзесяткі людзей, якія уцягнуты тым ці іншым, значыцца, вось спосабам у таксама гэты пераслед, у размовы з выкладчыкамі і студэнтамі і студэнткамі, у вось пагрозы розныя. Яны вельмі, гэта ж развітая, найбольш развітая мэтавая група такая, да, сацыяльная. Там все вельмі, як вы бачыце з гэтых перамоў, вельмі інтэлігентна, мякка, вось так нават, ведаеце, з такой павагай кажуць жудасныя рэчы, звязаныя з тым, што вось там, да, вядзецца, напрыклад, гутарка аб нумарах тэлефона і аб магчымасцях завядзення крымінальных спраў. Ну, каб зразумець, вось, што стаіць за гэтымі мягкімі, такімі, ведаеце, ну, вельмі, вось хто б паслухаў, сказаў бы: «Ну, такая ідзе добрая размова». Інтэлектуалаў, інтэлігентаў, якія вось наўпрост разважаюць. Дык вось, каб было зразумела, якія срокі, якія вось атрымалі, напрыклад, ну, згодна, значыцца, спісаў «Вясны», з 45 вось з усіх выкладчыкаў, прабачце, з усіх палітвязняў вось 49 выкладчыкі і 16 навукоўцы. І гэта не поўны спіс. Напрыклад, там няма такіх экспертаў і такіх інтэлектуалаў, як Валера Касцюгова, якая атрымала 10 гадоў, і Владимира Мацкевича. Ну вось, каб мы зразумелі, гэта Ірына, напрыклад, да, Абдукерына, настаўніца, якая атрымала 4 гады пазбаўлення волі. Юрый Адамаў, фізік, даследчык, 3 гады пазбаўлення волі. Мікалай Банько, выкладчык БДУР, 4 гады пазбаўлення. Александр Данілевич, дацэнт БДУ, 6 гадоў пазбаўлення волі. Вось. Я ўжо называў Валерію Касцюгову, якая атрымала 10 гадоў пазбаўлення волі. Таццяна Кузіна, даследчыца, таксама 10 гадоў пазбаўлення волі. Уладзімір Мацкевіч, вядомы філосаф, інтэлектуал і грамадскі дзеяч, 5 гадоў пазбаўлення волі. Ціхан Осіпаў, інжынер-выкладчык БНТУ, 11 гадоў пазбаўлення волі. Ну і вядомы, канешне, усім Александр Федута, палітолаг і літаратуразнаўства, 10 год пазбаўлення волі ў калонію змоцненага рэжыму. Жудасная карціна, яна, ну, яшчэ тым, што сапраўды не меншыя срокі атрымалі і студэнты. І гэты спіс, ведаеце, крывавы спіс, сапраўды, ад якога, ну, воласы на галаве вось шавеліцца. Канстанцін Рудніцкі, студэнт БРДТУ, 6 гадоў пазбаўлення. Ганна Савачкіна, студэнтка БДУ, 7 гадоў пазбаўлення волі. І гэтак далей. Аб гэтым, ну, асобна будуць у нас калегі, прадстаўнікі студэнцкай супольнасці казаць. Я толькі хацеў вось звярнуць увагу на тыя вось прыклады, якія, ну, сігналізуюць нам аб гэтых маштабах і сур'ёзнасці гэтых выклікаў. Вось перад лікам гэтых выклікаў стае пытанне, і гэтым мы будзем займацца ў другой частцы нашых слуханняў згодна з праграмай. Што з гэтым рабіць? Ці можна гэта пакінуць так, як быццам бы гэтага не адбывалася? Зразумела, не. Але якія юрыдычныя падставы мы маем для гэтага? І якія прыклады ёсць у гісторыі і ў іншых краінах, дзе таксама, ну, аналагічныя падзеі жудасныя адбываліся менавіта ў акадэмічных і ў галіне адукацыі і навукі? Вось гэта тое, што будзе нас займаць сёння, і я спадзяюся, што мы не толькі вось паставім дыягназ, але і паспрабуем вось зразумець і рухацца ў разуменні таго, што можна з гэтым рабіць, як на гэта рэагаваць, што трэба зрабіць, каб гэта не засталося непакаранным у самым што ні на ёсць вось такім строгім юрыдычным сэнсе таксама. І вось гэта непростае пытанне, дарэчы, адразу скажу. Тут аднымі такімі пужалкамі ці нейкімі заклікамі ці дэкларацыямі немагчыма абысціся. Гэта даволі складанае пытанне, я адразу хацеў бы папярэдзіць. І простых адказаў на гэтае пытанне няма. Але гэта не азначае, што на яго не трэба шукаць гэтыя пытанні і што нават калі гэта складана, тым не менш вось пакідаць так, як быццам бы так павінна і быць, немагчыма. І немагчыма менавіта таму, што адукацыя — гэта заўжды не толькі веды, якія кажуць, чытаючы кнігі, а гэта перш за ўсё прыклады таго, як адносяцца адзін да аднаго в вышэйшых установах, в адукацыйных установах. Вось тыя самыя сацыяльныя адносіны, якія упітваюць дзеці, студэнткі, студэнты, навучэнцы, ўсі, хто уцягнуты ў гэты працэс, што яны разумеюць і што яны вось атрымліваюць у якасці прыкладаў паводзін. І калі мы гэта не зараз не дадзім адзнаку, як мінімум адзнаку таго, што гэта дрэнна і што з гэта не наўпрост дрэнна, а гэта вось мае юрыдычныя падставы для пакарання, што гэта трэба, немагчыма так пакідаць, то тады мы ўжо зробім істотны сігнал. Калегі, я тым не менш на гэтым скончыў сваю прамову, і мы будзем рухацца па праграме. Далей я буду больш выступаць як мадэратар і папрасіў бы прытрымлівацца таго рэгламенту і з разуменнем ставіцца да мяне, калі я буду казаць, што ўжо застаецца там мінута, 2, мінута, каб мы вось уклаліся у наш графік і ўсе атрымалі магчымасць сказаць тое, што трэба. Дзякую вялікі за увагу. І я зараз перадаю першае слово вось Паўлу Церашковічу, які азнаёміць нас з вынікамі даследаванняў вось Science at Risk, арганізацыя, якая менавіта займаецца рэпрэсіямі ў галіне адукацыі і навукі. Вось менавіта аб тых выніках даследавання, якія былі праведзены гэтай арганізацыі у беларускіх універсітэтах. Калі ласка, Павал, вам слова. Сапраўды, у ліпені-жніўні 2023 года Беларуская асацыяцыя адукацыі і навукі сумесна з нямецкай арганізацыяй Science at Risk правяла апытанне рэпрэсаваных навукоўцаў і выкладчыкаў. А усяго было апытана 25 чалавек. Гэта былі прадстаўнікі як мінскіх універсітэтаў, так і універсітэтаў з іншых гарадоў Беларусі, спецыялісты ў розных галінах навук, не толькі гуманітарных, але і прыродазнаўчых, і прыкладных, прыкладна ў роўных памерах мужчыны і жанчыны, і асобы, спецыялісты, якія знаходзіліся на розных этапах сваёй акадэмічнай кар'еры. Перш за ўсё, апроч гэтага была зроблена спроба, ну, скажем так, намацаць агульныя параметры катастрофы, якая адбылася, то бок мы спрабавалі знайсці агульныя лічбы. Я адразу скажу, што гэта зрабіць вельмі і вельмі складана. Чаму? Таму што асноўная форма палітычных рэпрэсій у акадэмічным асяроддзі — гэта палітычныя звальненні. Значная колькасць тых, каго звольнілі, звычайна не паведамляюць аб сваіх звальненнях, бо людзі застаюцца ў Беларусі і яны баяцца, ёсць чаго баяцца, што калі будзе розгалас, то будзе далейшы пераслед. Мы прааналізавалі статыстычныя дадзеныя, тыя, якія яшчэ раней траплялі у адкрыты досвед, і у тым ліку было высветлена вось такі параметр, як сярэдня узвешаная колькасць працаўнікоў па розных сферах, звязаных з адукацыяй. І гэтыя лічбы сведчаць, што ў 21-22 годзе адбылося рэзкае скарачэнне колькасці выкладчыкаў вышэйшых навучальных устаноў. Усяго за 2 гады на 1550 чалавек, або гэта 8% ад усіх выкладчыкаў. Толькі ў адным Мінску за гэтыя гады колькасць выкладчыкаў раптоўна скарацілася на 900 чалавек. Яшчэ больш значныя скарачэння адбыліся сярод настаўнікаў: за гэтыя 2 гады іх колькасць скарацілася на 6265 чалавек, або прыкладна 5% агульнага склада. А тое, што тычыцца складу навукоўцаў, там лічба заставалася больш-менш стабільнай, але бачна, што ў сферы сацыяльна-гуманітарных навук менавіта ў гэтыя 2 гады абвал колькасці даследчыкаў склаў 15,5%. І ёсць падставы меркаваць, што гэтыя раптоўныя скарачэнні колькасці, яны звязаны менавіта з палітычнымі рэпрэсіямі. Аб гэтым сведчыць і тое, што статыстычны даведнік па адукацыі, які некалькі гадоў увогуле не выдаваўся і быў выдадзены ў мінулым годзе, 2024, з гэтага даведніка знікла лічба колькасці выкладчыкаў вышэйшых навучальных устаноў Беларусі. То бок улада, яна цалкам разумее, што адбылося, і хавае гэтыя факты. Вось наше пытанне дазволіла дастаткова добра вывучыць тое, як арганізаваны палітычныя рэпрэсіі у вышэйшых навучальных установах і хто гэтым кіруе. Ну, гэта дастаткова і так добра вядома, што пасля 2020 года в універсітэтах Беларусі была уведзена пасада прарэктара па бяспецы і кадрах, і гэтыя пасады займаюць кадравыя афіцеры КДБ, якія з'яўляюцца галоўнымі арганізатарамі рэпрэсій. Падобныя пасады ўведзены не толькі ва універсітэтах, але і ў шмат якіх навукова-даследчых інстытутах. Апроч гэтага бачна, што створана цэлая сетка людзей, перадусім гэта тыя, хто займаюць пасады ў акадэмічным асяроддзі, якія непасрэдна звязаныя з рэпрэсіямі і якія непасрэдна іх ажыццяўляюць. У першую чаргу гэта прадстаўнікі такіх пасад, як намеснікі дэкана па ідэалогіі, якія не толькі вось заўважаны, што яны займаюцца непасрэдна рэпрэсіямі, у абавязкі якіх уваходзіць маніторынг сацыяльных сетак і па звестках якіх было рэпрэсавана значная колькасць выкладчыкаў і студэнтаў у тым ліку. І бачна, што ва ўсім гэтым абавязкова прымаюць і дэканы, і загадчыкі кафедр, і ўвогуле вось загадчык кафедры — гэта такая першая інстанцыя, першая пасада, першая асоба, якая пачынае палітычны цыск і палітычныя рэпрэсіі. І асабліва я бы хацеў звярнуць увагу на тую групу прадстаўнікоў акадэміі, якія на нешчасце, якія на трагедыях рабілі сябе кар'еры, тыя, якія ў 20, 21, 22 і гэтак далей годах займалі пасады рэктараў, прарэктараў, дэканаў і загадчыкаў кафедр. Гэта вось самыя злосныя удзельнікі палітычных рэпрэсій. Мы прасачылі тое, як рэпрэсіі адбываліся, як яны праходзілі ў некалькі этапах. Першы этап быў такі дастаткова мяккі ціск, калі на працягу некалькіх тыдняў, а ў некаторых выпадках нават аднаго, полутора гадоў, просто выкладчыку ці даследчыку раілі змяніць свае паводзіны, спыніць публікацыі ў сацыяльных сетках і гэтак далей, і гэтак далей. Вось больш такая моцная форма даўлення з'явілася менавіта з таго моманту, калі з'явіліся прарэктары па бяспецы і кадрах, і з іх з'яўленнем звязана з'яўленне спісаў на звальненне. Па той інфармацыі, якую мы маем, гэтыя спісы маюць тры гатункі, то бок усе, хто туда унесены, падзелены на тры гатункі. Першы гатунак — той, хто падлягаў тэрміноваму звальненню, другі гатунак — гэта тыя, якіх звальнялі пасля сканчэння тэрміну кантракту, і трэці гатунак, дзе чалавеку давалася больш часу папрацаваць, але ў любым выпадку яго трэба было звольніць. Вось найбольш пашыраная форма палітычнага звальнення — гэта менавіта звальненне па завяршэнню тэрміну кантракта. І мы маем вялікую колькасць прыкладаў таго, што людзей папярэджвалі пра тое, што кантракт скончаны, просто по тэлефону. Ці просто дэкан мог спыніць на калідоры і казаць: «Твой контракт скончыўся, зайдзі ў аддзел кадраў і подпиши паведамленне». Вось. Больш складаная сітуацыя — это з тымі, якіх трэба было звольніць тэрмінова, і у гэтых выпадках шукалі спосаб, якім чынам можна чалавека прымусіць гэта зрабіць. Адна з такіх форм гэта выклік да, зноў жа такі, глядзіце, да загадчыка кафедры ці да дэкана, дзе чалавеку казалі, што на цябе собрана вялікая колькасць матэрыялу, собраны кампрамат аб тваёй палітычнай дзейнасці, таму мы раім цябе як мага хутчэй падпісаць дамову па узгадненню бакоў. Вось больш такія, ну, жорсткія спосабы, калі чалавека проста папярэджвалі, што калі ён гэта не зробіць, то яго проста арыштуюць, будуць суткі, пасля чаго яго будуць звальняць за тое, што было парушана вось працоўнае заканадаўства. Ну і да гэтага трэба дадаць, што пераважная большасць тых, хто быў арыштаваны, яны былі звольнены менавіта за прагулы. І тут, дарэчы, вельмі добра бачна, што улада ўсё ж такі пазбягала, ну, як бы так лепей сказаць, пакідаць следы таго, што гэта палітычныя звальненні. То бок усе, хто ў гэтым прымаюць удзел, яны разумеюць, што яны робяць, і яны робяць усё магчымае, каб гэта не выглядала як палітычнае звальненне. Мы былі вельмі здзіўленыя, калі праводзілі інтэрв'ю, і шмат хто са звольненых казаў: «Ну, вы ведаеце, меня не звольнілі, я ж пагадзіўся, падпісаў гэтую дамову па згодзе бакоў». То бок гэта вось такая адмысловая палітыка ціску, у тым ліку, гэта абсалютна зразумела, как пазбегнуць адказнасці ў будучыні. Вось былі абсалютна такія нават, ну, калі можна сказаць, анекдатычныя выпадкі, калі да чалавека прыходзяць супрацоўнікі КДБ, праводзяць ператрус і увозят на допыт, і уявіце себе, гэта вось адказнасць выкладчыка, да, ён тэлефануе на кафедру і кажа, што вось не зможам правесці заняткі. І калі яго пасля ўсяго гэтага выпускаюць, дэкан патрабуе: «А ты мне дай даведку, што ты был у КДБ». І пасля гэтага ўсё роўна складаюць вымову і чалавека звальняюць за парушэнне працоўнага заканадаўства. Ну і яшчэ адна такая вось заўвага: вельмі бачна, што менавіта вось самі арганізатары гэтых рэпрэсій, а гэта прарэктары па кадрах, яны вельмі рэдка выходзяць на кантакт. То бок это ўжо выключныя выпадкі, калі чалавек сапраўды аказваў моцны супраціў. Мы заўважылі літаральна некалькі выпадкаў, калі яны непасрэдна звярталіся да сваіх ахвяраў. І апошняе, што бы я хацеў сказаць і на што мала звяртаюць увагу, гэта рэакцыя калег, якія засталіся працаваць, і практычна ўсе, з кем мы кантактавалі, казалі, што яны атрымалі дапамогу сваіх калег. Яна магла быць рознай, яна магла быць пасіўнай, проста былі словы спачування. Нерэдка былі выпадкі, калі калегі арганізоўвалі калектыўныя лісты, накіроўвалі да рэктараў і прасілі, каб чалавека адстаялі і пакінулі на працы. І толькі адзін выпадак вось з усіх 25 інтэрв'ю, калі калега па працы адкрыта казаў, што так вам і трэба, і даўно трэба было вас усіх звольніць і пасадзіць у вязніцу. Вось такія вынікі нашага апытання. І я бы на заканчэнне хацеў бы сказаць, што на сённяшні дзень інтэлектуальная, акадэмічная супольнасць Беларусі перажывае самую вялікую трагедыю з часоў эпохі сталінізма, з жудасных чыстак 1930-х гадоў. Маштабы і глыбіня гэтых рэпрэсій сённяшніх, яна абсалютна беспрэцэдэнтная для Усходняй Европы пачатку 21 стагоддзя. І што самае страшнае, што гэтая старонка не перагорнутая, рэпрэсіі працягваюцца. Літаральна учора поступило паведамленне аб затрыманні настаўніка 59-гадовага, якога абвінавачваюць у тэрарызме, нават не ў экстрэмізме, а у тэрарызме. То бок рэпрэсіі не спыніліся, яны працягваюцца. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй, Павел. І сапраўды тут можна яшчэ дадаць шмат такіх прыкладаў. Я толькі хацеў бы яшчэ раз удакладніць і звярнуць увагу, што вашае даследаванне было праведзена па ўсёй рэспубліцы, не толькі ў Менску, не толькі ў БДУ. Ці толькі ў БДУ? Вось нагадайце, калі ласка, тут яшчэ раз. Не, гэта я ў самым пачатку пра гэта казаў, што гэта былі прадстаўнікі і мінскіх універсітэтаў, не толькі БДУ, шэрагу іншых і вялікая колькасць іншых універсітэтаў. Я просто уже не буду казаць, якіх канкрэтна, і нават не толькі у абласных цэнтрах. Зразумела. Па ўсёй краіне, то бок яно так рэпрэзентатыўна таксама па геаграфічнаму параметру. Дзякуй, дзякуй вялікі. Калегі, мы рухаемся далей. У нас будуць пытанні і водгукі, асобнае месца будзе, даволі шмат часу, менавіта з той таксама прычыны, што, на жаль, вось Тацяна Шыцова не зможа сёння прыняць удзел. І у нас будзе дастаткова часу на водгукі і дыскусію. А зараз я перадаю слова нашым калегам, студэнтам, каб яны паведамілі нам са свайго пункта гледжання, са сваёй оптыкі, са свайго бачання таго, што адбываецца менавіта і якая спецыфіка ёсць рэпрэсію адносна студэнтаў, студэнцкай супольнасці. І я запрашаю да мікрафону таксама Александра Паршанкова і Уладзіслава Малюгіна, прадстаўніка Задзіночаны беларускіх студэнтаў. Калегі, вы вырашайце самі, хто з вас першы выступае, хто другі. Александр, мне падаецца, вы першы. Так? Добры дзень, калегі. Мы дамовіліся такім чынам, што я зраблю уступ, скажу тое, што я хацеў сказаць. Пасля больш грунтоўны выступ будзе ў Уладзіслава як прадстаўніка Задзіночання беларускіх студэнтаў. І, магчыма, пасля гэтага выступа я яшчэ зраблю нейкія ўдакладненні, таму што я не хачу сёння рабіць нейкі такі агульны даклад, не казаць пра агульныя тэндэнцыі. Я хачу падсвяціць некалькі такіх кропкавых рэчаў, таму думаю, што больш падрабязны даклад будзе прадстаўлены Уладзіславам. Хачу звярнуцца да досведу аднаго канкрэтнага факультэта і аднаго канкрэтнага універсітэта, проста каб паказаць лічбы, проста каб паказаць тое, якім чынам адбываліся рэпрэсіі. І, канечне, гэта будзе факультэт, які скончыў я, і даследаваннем рэпрэсій, на якім займаўся я. Гэта гістарычны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Мае даследаванні паказваюць, што гэта самы рэпрэсаваны факультэт Беларусі ўвогуле. Магчыма, з часам мы даведаемся, што ёсць сумныя і вельмі, скажам, канкурэнты. Але тым не менш вось я прытрымліваюся сваіх вынікаў даследаванняў і магу сказаць, што гістарычны факультэт у 2020-2023 годзе, на гістарычным факультэце пад рэпрэсіі папалі мінімальна 50 чалавек з ліку студэнтаў. А гэта, калі параўнаць з агульнай колькасцю студэнтаў, гэта даволі вялікая лічба. І тут трэба сказаць, што вось гэтыя 50 чалавек, яны былі рэпрэсаваныя не аднойчы. Некаторыя з гэтых людзей не толькі былі затрыманыя па тры разы і апынуліся за кратамі па адміністрацыйных артыкулах, але таксама яны апынуліся і некаторыя з іх апынуліся і з крымінальнымі артыкуламі. Мінімальна 6 чалавек з гістарычнага факультэта, менавіта я зараз скажу толькі пра студэнтаў, мінімальна 6 чалавек прайшлі па крымінальных артыкулаў з гістарычнага факультэта. Гэта лічбы. І адразу хачу сказаць, што гэта жывыя лёсы, і апошняя публікацыя, якая прысвечана вось гэтым лёсам студэнтаў, таму, што адбылося, публікацыя, якая выйшла у выдавецтве «Скарына прэс», кніга «Нескоранае пакаленне», якая збірае 25 эсэ студэнтаў, якія распавядаюць пра свой досвед. І гэтая кніга, дзякую Богу, перакладзеная на ангельскую мову, і дзякуючы гэтай кніге усе зацікаўленыя у беларускай тэме могуць пазнаёміцца з жывымі аповедамі. Гэта ўжо не першая спроба выдаць галасы беларускіх студэнтаў, але гэта такая спроба, якая і выдадзена гэта кніга выдадзена і па-ангельску, даступная, і я ўсіх накіроўваю да гэтай кнігі, таму што сапраўды тое, што там напісана, значна больш грунтоўна за даследаванні перадае тую атмасферу, якая у Беларусі была і застаецца ў акадэмічным асяроддзі. Я хацеў звярнуць яшчэ ўвагу на тое, дзе, якім чынам адбыўся пераход увогуле калі рэпрэсіўная машына ў Беларусі навучылася па-сапраўднаму рэпрэсаваць студэнтаў. Падаецца, што ўжо на працягу 20-го года, адразу пасля жніўня, прыкладна ў кастрычніку і перад кастрычнікам, ужо пачыналіся такія гвалтоўныя маштабныя адлічэнні. Выключэнне было толькі ў Беларускім дзяржаўным універсітэце, неяк гвалтоўных такіх і па 100 чалавек, па 50 чалавек такіх адлічэнняў не было. Тым не менш, у весну 2021 года рэпрэсіі ўжо дайшлі да таго, што цяпер кожны студэнт, які апынуўся за кратамі па адміністрацыйных артыкулах, ён пасля гэтага быў абавязкова адлічаны з універсітэта. Вось фактычна з 21 года, з вясны 21 года па ўсёй краіне была прынята канкрэтная схема, што той, хто апынуўся за кратамі, павінен быць адлічаны і павінен скончыць сваё навучанне. І з таго часу не шмат што змянілася. Адзінае, што, канечне, з гістарычных прычынаў маштаб рэпрэсій зменшыўся. Няма тых такіх спісаў па 100 чалавек, па 50 чалавек. Тым не менш, мы бачым перыядычна і затрыманні, і, канечне, відавочна, што прычынай затрымання становіцца не нейкая акадэмічная дзейнасць студэнтаў, а, канечне, іх грамадзянская пазіцыя. Цяпер я хачу перадаць слова Уладзіславу, і пасля я, магчыма, яшчэ удакладню ці адкажу яшчэ на пытанне. Я хацеў проста, каб прагучала інфармацыя, якая яшчэ ад спікера, які яшчэ не часта выступае. Дзякуй. Калі ласка, Уладзіслаў. Дзякуй вялікі, Аляксандр. Як вы ведаеце, студэнты з'яўляюцца, заўсёды з'яўляліся рухам дэмакратызацыі, дэмакратычных змен, ну, проста ў гісторыі. А таксама яны былі заўсёды актыўнай часткай, якая была гатова да гэтых змен. І таму беларускі рэжым відавочна робіць усё дзеля таго, каб знішчыць незалежнасць інстытуту адукацыі, знішчыць тое, што будавалася да гэтага ў Беларусі. Іншадумства, да, тое, што не падпарадкоўваецца непасрэдна рэжыму. Ён спрабуе ўсімі інструментамі разбурыць акадэміцкія свабоды. Акадэміцкія свабоды займаюць вельмі вялікую частку ў акадэмічнай прасторы, а таксама гарантуюць то, што адукацыя ў краіне будзе на самым лепшым узроўні. Я хацеў бы таксама звярнуць вашу ўвагу на вызначэнне акадэміцкіх свабод. Акадэміцкія свабоды — гэты фактычна права акадэмічнага персаналу і студэнтаў, не абмежавана нейкімі падпісанымі дактрынамі, на свабоду выкладання, дыскусій, на свабоду даследавання, распаўсюджвання публікацый вынікаў гэтых даследаванняў, на свабоду вольна выказваць сваё меркаванне аб установе або сістэме, у якой яны выкладаюць, працуюць альбо вучацца. А таксама свабоду ад інстытуцыянальнай цэнзуры і свабоду ўдзелу ў прафесійных і прадстаўнічых акадэмічных органах. На жаль, на дадзены выпадак, на дадзены момант у нас амаль усе гэтыя пункты, якія зараз былі пералічаны, знаходзяцца пад вялікім ціскам і пад вялікімі абмежаваннямі. Далей я б хацеў звярнуць увагу на шэсць агульных тэндэнцый, якія ёсць у беларускай акадэміі, якія з'явіліся як рэакцыя ўлады на актыўную пазіцыю студэнцтва падчас пратэстаў 20-го года. Першым будзе сістэматычны ціск, а таксама прамыя рэпрэсіі супраць студэнцтва. З 20-го года у прынцыпе усе студэнты, якія ўдзельнічалі ў мірных акцыях або неяк выказваліся супраць улады, пачалі масава сутыкацца з ціскам і рэпрэсіямі ад універсітэтаў. Фіксаваліся выклікі да дэканатаў, прафілактычныя гутаркі, патрабавання напісаць нейкія выгавары, апраўданні або пазбаўлялі інтэрнатаў, стыпенды пазбаўлялі. Прыкладам можа служыць справа Германа Лебедзева, асуджанага за адміністраванне чату, прызнанага экстрэмісцкім. Таксама вы можаце ўзгадаць практыку траўлі беларускіх студэнтаў у тэлеграме, у пэўных каналах, а таксама іншых СМІ. Тыя ж самыя «Жоўтыя слівы», якія пісалі пра здзіяноненых студэнтаў, пісалі вельмі брудным тонам, брудныя рэчы, і далёка не заўсёды яны былі праўдзівымі. Я думаю, вы ўсе ведаеце пра тыя відэа пакаяльныя, якія здымаліся у прынцыпе з усімі беларусамі, але ў тым ліку і са студэнтамі падчас іх затрымання і наступнага абвінавачвання па крымінальным стаццям. Таксама хачу заўважыць, што рэпрэсіі, слова, якое мы шмат выкарыстоўваем, яны праяўляюцца па-рознаму. Гэта сотні, гэта затрыманні ў мурах універсітэту, калі проста наўпрост у дэканат прасілі зайсці чалавека, дзе яго ўжо чакаў наряд АМАПу, які яго затрымліваў. Гэта відавочныя адлічэнні пасля адбыцця содняў, альбо выгавары і проста ціск з боку адміністрацыі з патрэбай спыніць дзейнасць. Таксама, што не ўсе ведаюць, гэта выкарыстанне інтэрнату як дадатковага ціску на тых, хто жыве не ў сваім горадзе, дакладней, тых, хто вучыцца не ў сваім горадзе. Таму што такім чынам адміністрацыя фактычна пазбаўляла магчымасці чалавека жыць у горадзе, дзе ён навучаецца, і прымушала яго прыпыняць сваю дзейнасць у навуке і навучэнні. Таксама гэта адмовы ў нармальным размеркаванні, палітызацыя гэтага працэсу і практыкі заніжэння адзнак на экзаменах, а таксама абаронных дыплёмаў. Яскравы прыклад рэпрэсіі ў гэтай галіне гэта з'яўляецца вельмі вядомая справа студэнтаў, па которой праходзіў пераслед 12 чалавек у Беларусі, 10 з якіх былі студэнтамі, таксама пасярод них была выкладчыца і адна выпускніца. Яны ўсе былі затрыманы і за удзел у 20-м годзе, і ўжо 14 траўня 21 года пачаўся судовы працэс. І 21 года 16 ліпеня яны былі асуджаны на тэрміны ў 2,5 гады. Адзін з них быў пазбаўлены на 2 гады. Другі напрамак гэта інстытуцыялізацыя рэпрэсій. З 20-го года у многіх універсітэтах, як ужо сёння было сказана, былі ўведзены новыя адміністратыўныя структуры, новыя пасады, арыентаваны на палітычны, сацыяльны кантроль. Так з'явіліся камісіі па этыцы, ідэалогіі факультэтаў, якія былі адказныя за маніторынг лаяльнасці студэнтаў і выкладчыкаў у навучальных установах. Праводзіліся звальненні па загадзя складзеным чорным спісам выкладчыкаў, а таксама адлічэнні па чорным спісам студэнтаў, якія раней былі прысвечаны дзесьці на пратэстах. Таксама ёсць такое паняццё, як нефармальная адукацыя, і у студэнтаў мусіць быць права на гэту самую нефармальную адукацыю, на нейкія лекцыі, выклады па-за межамі мураў універсітэтаў. І на гэтыя нефармальную адукацыю яна была фактычна знішчана з 20-го года. Розныя арганізацыі, такія, напрыклад, як ЗБС альбо БСС альбо іншыя, яны не маглі больш працягваць сваю дзейнасць у межах Беларусі, яны былі вылучаны з гэтага працэсу. І нягледзячы на тое, што нефармальная адукацыя працягнулася за мяжой для тых, хто з'ехаў, для тых студэнтаў, якія з'ехалі, нават тут з боку сілавікоў працягваўся ціск і працягваецца ціск на НДА сектар і на людзей, якія хацяць прымаць удзел у гэтай нефармальнай. адукацыі. Такім прыкладам могуць быць пагрозы ў адрас удзельнікаў мерапрыемств суполак ЗБС або крымінальны пераслед удзельнікаў лекцый ад БСС, беларускіх студэнтаў за свабоду. Быў таксама у Беларусі зменены кодекс адукацыі аб парэпрэсіўных такіх методыках. Цяпер гэты кодэкс дазваляе адлічаць любога, хто быў абвінавачаны ў адміністратыўных нейкіх справах, да, атрымаў адміністратыўныя ўзысканні. Гэта выкарыстоўваецца зараз для адлічэння студэнтаў. Таксама цяпер пропуск 10 гадзін альбо ўсяго аднаго працоўнага дня в універсітэту можа лічыцца для пазбаўлення стыпендыяльнай падтрымкі студэнтаў. Трэці накірунак — гэта судовыя працэсы унутры універсітэтаў. З 22 года вельмі распаўсюджаным стала накірунак, сталі практыцы, калі ва межах універсітэта праводзіліся пэўныя судовыя паседжанні па справах студэнтах, абвінавачаных у палітычных рэпрэсіях. Яскравы прыклад гэтага, што ў чэрвені 24 года выязны суд на юрыдычным факультэце Гродзенскага дзяржаўнага універсітэта імя Янкі Купалы прысудзіў 23-гадовых Дар'ю Заяц і Валерыю Даўгун да аднаго года калоніі па артыкуле 370 крымінальнага кодекса. Гэты суд паказаў тое, наколькі моцна могуць быць асуджаны людзі за простыя думкі, за выказванне гэтых самых думак альбо нейкія дзеі унутры універсітэта. Такія працэсы накіраваны на тое, каб запужаць іншых і каб тыя ў мяжы універсітэта не займаліся нічым падобным. Чацвёрты накірунак — гэта палітызацыя размеркавання і уладкавання працы. Гэты механізм фактычна ўжо састарэў, і ён ёсць далёка не ва ўсіх краінах. Засталося вельмі мала краін, у якіх увогуле існуе размеркаванне. З прыкладу, гэта відавочна Беларусь і Казахстан. Аднак цяпер з 20-го года для нашых выпускнікоў гэта пачало выкарыстоўвацца для ціску, для палітызаванага фактычна пераследу. Студэнтаў накіроўвалі ў аддаленыя установы, ігнаруючы прафесійны досвед альбо іх інтарэсы. У выпадку выпускніка БДАМ Михаила Николайчыка месца размеркавання было зменена без тлумачэнняў, а сам ён апынуўся ў калектыве, дзе фактычна не было іншых супрацоўнікаў. І весці дзейнасць, працоўную дзейнасць, навуковую дзейнасць у такіх фактычна умовах вельмі складана. Таксама, калі выпускнікі прыходзілі ва універсітэты і казалі пра тое, што яны хочуць прайсці дзесьці ў пэўным месцы размеркавання, яны праходзілі так званы працэдуру праверкі іх лаяльнасці. І калі яны яе не праходзілі, то такія людзі былі размеркаваныя куды-небудзь як мага далей ад таго, каб яны маглі працаваць у навуковай сферы. Таксама аднім з рэпрэсаваных рэпрэсіўных механізмаў з'яўляецца абавязковая военная служба. Калі раней калісьці можна было працягваць сваё навучанне да інтэрнатуры, да PhD без неабходнасці праходзіць военную службу, то зараз пасля бакалаўрыяту усе абавязаны, усе мужчыны, якія падляжаць да вайсковай службы, абавязаны яе прайсці, што вельмі замінае у працягванні акадэмічнай кар'еры. Пятым накірункам стоіць пагутарыць пра ідэалагізацыю і мілітарызацыю адукацыі. З 21 года у беларускіх ВНУ пачалі актыўна укараняць ідэалагічныя і псеўдапатрыятычныя праграмы, накіроўваныя на палітычны кантроль за студэнтамі. Міністэрства адукацыі сумесна з міністэрствам абароны і органамі ўнутраных спраў ініцыявалі стварэнні патрыятычных клубаў, дзе студэнты былі прымушаны ходзіць на выклады, а таксама выезныя лекцыі, каб іх там навучылі любіць родзіну і страляць з кулямётаў. В універсітэтах, як я ўжо казаў, з'явіліся куратары па ідэалогіі, якія, як таксама сёння было ўзгадана, курыруюцца непасрэдна КДБ альбо міністэрствам унутраных спраў. Былі створаны больш за 200 метадычных аб'яднанняў выхавацеляў і куратараў, якія сочаць, ну, задача якіх з'яўляецца прафілактыка экстрэмізму. Студэнтаў рэгулярна выклікалі, запрашвалі, каб распавесці ім пра удзел у масавых мерапрыемствах, а таксама пра адказнасць за такі самы удзел. Арганізатары рэгулярна сустракаліся праводзілі сустрэчы з КДБ і МУСам. У МДЛУ з верасня 20 года выступаў прадстаўнік ГУБАЗіК, які пагражаў студэнтам магчымымі наступствамі. У БДУ на факультэце права ў 22 годзе студэнтам праводзілі заняткі ў суправаджэнні лекцый супрацоўнікаў сілавых структур, у тым ліку па тэме барацьбы з экстрэмізмам і тэрарыстам. Вводзіліся розныя курсы АБЖ і спецкурсы. Такая практыка таксама накіравана не на бяспеку, а на запалохванне, на фармаванне поўнай лаяльнасці моладзі да існуючага рэжыму. Апошнім, шостым накірункам з'яўляецца міжнародная ізаляцыя і дыскрымінацыя студэнцтва за мяжой. Аднім з такіх сведкаў з'яўляецца замарозка балонскага працэсу, а таксама удзелу Беларусі і беларускіх універсітэтаў у балонскім працэсе. Прычым вельмі часта мы можам услышаць, што мы былі выключаныя з балонскага працэсу, хаця гэта не так. Менавіта па ініцыятыве беларускага рэжыму, беларускіх чыноўнікаў балонскі працэс у Беларусі быў замарожаны і былі ўнесены розныя змены дзеля таго, каб праграмы беларускія і праграмы еўрапейскія адрозніваліся. Гэта прыводзіць да таго, што стала нашмат складаней прызнаваць беларускія дыпломы за мяжой, а гэта значыць, што немагчыма працягнуць адукацыю за мяжой. У некаторых краінах таксама былі выпадкі, калі беларусам забаранялі атрымліваць адукацыю па згоды пагрозы бяспекі гэтым краінам. Як прыклады, гэта Фінляндыя альбо Чэхія. У Чэхіі яны гэта аргументавалі тым, што студэнты вернуцца ў Беларусь пасля навучання і будуць працаваць на рэжым Лукашэнка. Таксама з боку беларускіх універсітэтаў пачались складанасці і немагчымасці атрымаць дакументы, неабходныя для пераводу альбо для працягвання адукацыі за мяжой. Гэта ўсё робіцца дзеля таго, каб пазбегнуць таго, каб беларускія студэнты з'язджалі і вучыліся за мяжой і атрымлівалі якасную адукацыю. Не так даўно вы маглі чуць, што па разуменню беларускіх міністраў адукацыя за мяжой і на 50% нават не такая якасная, як у Беларусі. У выніку Прабачце, а уже Так. одну хвіліначку, каб мы ўсё ж таки ўпісаліся. Да? Так, я сканчваю, дзякуй вялікі. У выніку ўсяго гэтага, у выніку таго, што для нас больш недасяжная захадная адукацыя, для студэнтаў больш недасяжная захадная адукацыя, павялічыўся ўплыў расійскай адукацыі, расійскіх магчымасцяў і расійскіх наратываў у беларускай акадэміі, што таксама для нас не з'яўляецца добрымі накірункамі. З розных прыкладаў я ўжо казаў, але я таксама хачу узгадаць некалькі імёнаў пра арышты. Напрыклад, Арцём Баярскі, які быў адлічаны і які быў на 5 год прысуджаны за экстрэмізм, альбо Марфа Рабкова, якая з'яўлялася праваабаронцай «Вясны», ёй прысудзілі 16 год пазбаўлення свабоды. Таксама хацеў бы узгадаць, што агулам гэта вельмі, вельмі дрэнна, калі у беларускай адукацыі, калі ўвогуле ў адукацыі знікаюць акадэмічныя вольнасці, калі яны не выконваюцца. ЗБС робіць штогод справаздачу па стану беларускай акадэміі. Тое, што я зараз распавядаў, гэта толькі маленькая частка ад таго, што адбываецца са студэнтамі і даследчыкамі, выкладчыкамі. З больш поўнай версіі вы заўсёды можаце азнаёміцца. І таксама хацеў удакладніць наконт кнігі пра асабістыя гісторыі. Ёсць яшчэ адна кніга, іх нават две. Кніга «У выгнанні» яна называецца. Там таксама запісаны асабістыя гісторыі студэнтаў, якія былі рэпрэсаваны і былі вымушаны з'ехаць з Беларусі. Дзякуй вялікі. Дзякую вялікі, Владислав. Александр, ну, у вас 2 хвіліны максимум. А я думаю, што мы вернемся, можа, ў дыскусіі. Давайте, каб я ўжо не забіраў час, то давайте, калі будуць пытанні, давайте так зробім. Добра. Калегі, ну, такім чынам мы пераходзім да той частцы, дзе можна задаваць пытанні, рэагаваць. Калі ласка, Станіслава будзе падымаць руку кожны, да? Ці як, я ўжо Так, не ведаю. Давайте падымаць руку, і я нават упрыгну з першай рукой. Калі ласка, Станіслава. У меня досыць філасофскае пытанне, магчыма, таму што увесь час, пакуль я слухала дакладчыкаў, дзякуй вам вялікі за даклады. Мусім ведаць усе лічбы, мусім памятаць, мусім бароцца за свабоду акадэміцкай думкі і прадстаўнікоў акадэміцкай супольнасці, студэнтаў. Я думаю пра ўплыў, які маюць усе гэтыя дзеянні рэжыму на свабоду думкі студэнтаў. Патлумачу, чаму я пра гэта кажу. Мы сёння чамусьці не успаміналі тое, што рэпрэсіі не пачаліся ў 20-м годзе. Праграма Каліноўскага існуе з 2006 года, і студэнцкія адлічэнні з універсітэтаў пачаліся яшчэ тады. Тысячы студэнтаў у пэўны момант выязджалі з Беларусі не з прычын таго, што яны хацелі вучыцца на Захадзе, а менавіта таму, што яны былі пазбаўленыя права працягваць сваю адукацыю ў Беларусі. ЕГУ быў вымушаны выехаць з Беларусі вельмі даўно. Гэта не пачалося ў 20-м годзе. Але тыя людзі, якія сёння сярод нас і тут знаходзяцца з намі ў Курацыйнай радзе, і якія ў 20-м годзе прымалі ўдзел у пратэстах, якія працягваюць барацьбу за свабоду Беларусі, шмат з гэтых людзей скончыла беларускія навуковыя установы ўжо ў гэтым рэжыме. А ўжо я была чалавекам, у якога з першага курса выкладалі ідэалогію беларускай дзяржаўнасці. БРСМ прымусова ўсіх ужо запісваў свае шэрагі, трэба было быць вельмі юрклівым, каб не трапіць у гэтую пастку прымусовага запісу ў БРСМ. Але мы выраслі свабоднымі людзьмі. Былі, канешне, былі колы свабоднай думкі. Я не скажу, што я ўваходзіла, напрыклад, у нейкае кола там людзей і там рэгулярна удзельнічала ў нейкіх сабраннях там ці зборах людзей, якія як бы культывуюць вакол сабе менавіта як бы нацыянальную думку і свабоду. Але так, у мяне была магчымасць хадзіць на сядзібу БНФ, у мяне была магчымасць атрымаць саміздат, і, магчыма, гэта неяк усё ж такі ўплывала на тое, кім я ёсць сёння. Але як вы ацэньваеце, ці ў сённяшніх рэаліях тыя механізмы, якія выкарыстоўвае рэжым, яны пачалі ўсё ж такі працаваць на студэнтаў? Бо ў мае часы не працавалі, мы толькі смяяліся з гэтых прадметаў, з гэтых колаў, і папулярнасцю яны ніколі не адзначаліся. Нават на маім біялагічным факультэце, дзе людзі больш скіраваныя ў навуку, а не як бы у нейкія палітычныя працэсы. Ці яны пачалі працаваць, ці гэта сапраўды эфектыўна, ці мы зараз атрымаем пакаленне людзей, якое ўсё ж такі верыць у рэжым? Як вы ацэньваеце ўплыў таго, што адбываецца на сённяшні? Дзякую, Станіслава. Я прапанаваў бы тады так вось 2 мінутамі абмяжоўвацца на само пытанне, разважанне, каб кожны мог прыняць удзел. І я бачу, Уладзіслаў, вы хацелі падказаць, наколькі я зразумеў, так? Так, але я так разумею, таксама дакладчыкі перада мной падымалі руку, каб адказаць. Ну, калі ласка, я вось так, як мадэратар, даю вам першым слова, калі ласка. Добра, дзякуй вялікі, я буду кратак. Гэтыя усе меры, якія зараз прыймаюцца на тэрыторыі беларускіх ВНУ, яны, мабыць, і не прымусяць новае пакаленне любіць рэжым, але яны пакінуць. Тое, што беларускім студэнтам абмежавалі дасяг да інфармацыі, ім абмежавалі дасяг і магчымасць прымаць удзел, актыўны удзел у жыцці ВНУ, і гэта ўсё прывядзе да таго, што мы проста атрымаем пакаленне людзей, якія не зацікаўлены ў навуковай дзейнасці, якія не зацікаўлены ў жыцці, развіцці адукацыі ў нашай краіне. І па выніку гэта вельмі ўсё вельмі скажацца на ўзроўні адукацыйных магчымасцяў, а таксама ўзроўні адукацыі як такавой на тэрыторыі Беларусі. Дзякуй. Павел, Александр, калі ласка, есть у вас что адказаць? Ну, я вельмі коротко скажу, што разумны чалавек, ён заўсёды зарыентуецца, што ёсць сапраўдным, а што не. І прывяду проста адзін прыклад з даўняй савецкай практыкі. У 70-е гады мінулага стагоддзя студэнты Бауманскай вучэльні, хто не ведае, гэта лепшы інжынерны універсітэт у Савецкім Саюзе ў тыя часы, яны склалі сваю класіфікацыю навуковых дысцыплін. На рускай мове гэта гучыць так: все дисциплины делятся на естественные, неестественные и противоестественные. А вось тое ж самае вось і сёння усе гэтыя ідэалогіі беларускай дзяржавы, гэтак далей, вось яны противоестественные дисциплины. Я думаю, разумныя людзі гэта разумеюць. Дзякуй. Ну, калі ўсё ж таки я вось, Стася, на ваше пытанне, у мяне прыклад ёсць. У 2006 менавіта годзе, калі былі выступы студэнтаў, значыцца, і мы з жонкай былі на гэтых выступах, вы памятаеце, можа, тады была начоўка, там намётавы такі маленькі гарадок быў. Мы ў ім былі і удзельнічалі, я сышоў там, выйшаў і пасля ўбачыў, што едзе АМАП. І калі я падышоў, ужо тады плошча была ўся ацэплена, я падышоў да амапаўцу, які стаяў, і паспрабаваў увайсці туды. Ён сказаў: «Не, уваходзіць уже нельга». І тады я ў яго запытаўся: «Добра, уваходзіць нельга, а выходзіць можна?» «А выходзіць можна». І тады я патэлефанаваў жонцы, яна выйшла, і мы такім чынам пазбеглі, ну, там секунды нейкія, і пачалося вось усё. Значыцца, вось такога зараз няма. Вось гэта розніца. Ведаеце? Вось каб стаяць і размаўляць з амапаўцаў, і ён кажа, што вось гэта можна, гэта не можна, зараз гэта немагчыма. Такіх срокаў адносна студэнтаў, выкладчыкаў, якія зараз мы называлі, не было. І ў 2006, пасля 20-го года значна жорсткасць падвысілася настолькі, што, ну, непараўнальна ў прынцыпе. І вось такія срокі там атрымоўвалі толькі ўжо такія, ведаеце, зацятыя палітычныя дзеячы, вось, якіх мы все ведаем і якімі ганарымся, але вось гэта была, ну, такая толькі асаблівасць. А такія асобы, да, вось, выбітныя ў гэтым сэнсе, палітычныя, энергічныя актывісты. А студэнтаў простых і выкладчыкаў на такія срокі не вось, абвінавачвалі, не давалі такія срокі. Мікрафон выключыўся. А, да, прабачце. Мы ідзем тады далей. Пытанне было ў Марго Ворыхавай, калі ласка, Марго. Так, дзякуй. Дзякуй вам, калегі, за прэзентацыю і дзякуй асабліва Уладзіславу з УБС. Ведаю вашу арганізацыю асабіста, таму пытанне хацела б накіраваць да вас. Вось, падзячу вам яшчэ раз за вашу экспертную працу над вашымі даследаваннямі, якія праводзяцца кожны год, і за рэпорты, якія вы прэзентуеце па стану Беларускай акадэміі. Ёсць такое пытанне: як мы, як дэмакратычныя сілы, як Каардынацыйная рада можам лепей падтрымаць вашу арганізацыю, вашай працы, асабліва ў адвакацыі ў міжнародных структурах? Дзякуй. Дзякуй вялікі за пытанне. Што датычна падтрымкі беларускага студэнцтва за мяжой і ўнутры Беларусі, гэта у першую чаргу міжнародныя меры, гэта санкцыі супраць тых, хто чыніць рэпрэсіі ў акадэмійскай сферы, гэта праграмы падтрымкі, бо рэпрэсіі нікуды не знікаюць, яны працягваюцца і учора, і пазаўчора яны былі. Проста зараз іх спрабуюць зрабіць ціхімі, каб ніхто гэтага не бачыў. Студэнтаў усё так жа адлічаюць, саджаюць на сотні і гэтак далей. Вось таму нейкія праграмы падтрымкі і фінансавай, і проста дзеля магчымасці таго, каб прыцягнуць сваю акадэмічную магчымасць, гэта вельмі важна для студэнтаў. Вось таксама прадстаўленне убежищ палітычных для тых, хто уцёк з Беларусі. Ну і таксама я думаю, што вельмі важна гэта проста памятаць пра студэнцтва, запрашаць студэнтаў, моладзь на нейкія дыскусіі, датычныя акадэмічнай сферы, датычна адукацыі, каб у студэнтаў быў вось гэты прыклад, да, была магчымасць выказацца і была магчымасць зразумець, што такое быць уцягнутым у працэсы адукацыйныя ў краіне. Дзякуй вялікі. Дякую. Ну, тут трошачкі мы пераходзім ужо да тэрапеўтычнае пытанне. Мы, можа, яго закранем яшчэ больш падрабязна ў другой частцы. Павал Баркоўскі, калі ласка, ваше пытанне. Дзякуй за гэту магчымасць, але ў мяне хутчэй не пытанне, а каментар. Хачу таксама звярнуць увагу, што з'явілася ў чаце Таццяна Шчыцова, таму калі што, можна вярнуцца да гэтага пункта праграмы. У мяне каментар і наконт рэпрэсій супраць выкладчыкаў і навукоўцаў, і супраць студэнтаў. Наконт выкладчыкаў. На жаль, як чалавек, які ўжо даўно ў гэтай тэме, я ўсе, канешне, гэтыя лічбы ўжо чуў. І зразумела, што мы мусім фіксаваць гэтыя рэчы. Шкада, што ў нас няма такога пастаяннага механізму адсочвання. Наколькі я разумею, там вось за 23-24 год у нас няма вось такіх сабраных дадзеных. Я бачыў яшчэ там даследаванні, што рабіліся прадметна, там наконт рэпрэсіі, напрыклад, супраць гістарычнай супольнасці, але і там гэтыя лічбы толькі ўскосна фігуравалі. Зразумела, што два асноўных метады гэта якасная сацыялогія і статыстычныя дадзеныя, якімі можна апераваць. Але абмяркоўвалася, што ёсць і больш цікавыя і нестандартныя метады, па якім мы маглі бы вызначыць колькасць даследчыкаў, прынамсі, якія скараціліся за апошнія 5 гадоў у Беларусі. Тут пытанне такое, што нам трэба агулам разумець вось гэтыя дадзеныя, колькі ў нас людзей было выкінута з прафесіі, колькі былі вымушаныя альбо мяняць прафесію ў Беларусі і пераходзіць на іншую ну, менш кваліфікаваную працу, альбо вымушаныя былі з'язджаць за мяжу, і там таксама, наколькі яны уладкаваныя ці не уладкаваныя ў акадэмічным асяроддзі. Вось тут трэба нам прадумваць якісь механізмы збора вось гэтай інфармацыі. Не ведаю, ці там праз нейкія просто зборы дадзеных, ці праз якісьці іншыя механізмы, але пра гэта трэба думаць. І, конечно, трэба думаць пра метадалогіі збору інфармацыі пра рэпрэсіі, гэта важна. Наконт студэнтаў кароткі каментар, што сапраўды рэпрэсіі працягваюцца. Трэба сказаць, што мы жывём не толькі 20-м годам. Зразумела, што пасля гэтага дадаліся новыя нагоды для пераследу. Гэта і падтрымка Украіны, скажам, і антываенная вся праблематыка, яна таксама б'е па тых студэнтах, хто гэтым займаецца. І таксама, канешне, можна сказаць, што палітызаванае значэнне маюць вось і выпадкі змушанага размеркавання, і тыя ж самыя ваенныя кафедры і гэтак далей. То есть тут трэба гэта все вывучаць і разумець, наколькі гэтыя рэпрэсіі, наколькі яны інтэнсіўна працягваюцца і які ў нас ёсць механізмы іх, ну, скажем так, знаходзіць інструменты рэабілітацыі для тых людзей, хто гэтага пастрадаў. Я хацеў бы сказаць, што тут трэба яшчэ, напэўна, нам ужо больш звяртаць увагу не толькі нават на студэнтаў, але нават ужо на абітурыентаў. Бо вось па апошніх дадзеных павялічваецца ціск на выпускнікоў школ, каб пазбавіць іх магчымасці, ну, ці жаданні і магчымасці нават думаць ці паступаць у заходнія нейкія навучальныя установы. І гэта можна таксама лічыць. палітычнымі рэпрэсіямі, скіраванымі супраць моладзі, супраць вось патэнцыйнага студэнцтва. Заганяюць альбо в рускія вось гэтыя установы, тое, што там і Россотрудничество, і іншыя структуры спрабуюць хэдханціць беларускую моладзь і як бы рускі мир вцягваць, альбо сапраўды спрабуюць ліквідаваць тую нізкую дэмаграфію, калі колькасць студэнтаў у Беларусі за апошнія 5 гадоў зменшылася, ну, фактычна на 30%. Гэта, ну, такі заўважны паказальнік, ад якога цяжка там адмаўляцца нават афіцыйна уладзе. Таму вось я бы сказаў, што нам патрэбныя больш эфектыўныя механізмы маніторынга, нам патрэбныя збор звестак пра людзей, якія трапілі ў гэтай сітуацыі, і нам, конечно, трэба думаць над удасканаленнем інструментаў, механізмаў, як мы можам ім дапамагаць як за мяжой, так і ў самой краіне. Дзякуй. Дзякуй, Павел, вялікі. Ну, я толькі так адзначу, што вось створаная калегамі пры маім таксама удзеле Беларуская асацыяцыя адукацыі і навукі менавіта таксама вось такую мэту сабе ставіць, звязаную з маніторынгам і са зборам, акумуляцыі ўсёй інфармацыі, каб у нас былі такія больш верыфікаваныя і дакладныя сведкі аб тым, што адбываецца ў галіне адукацыі, навукі. Я слово перадаю Светлане Мацкевич, і Светлана, толькі буквально, ну, одна хвілінка, добра, две. Так, разумею. Дзякую. Коллеги, я частично хотела бы подчеркнуть, что и ответить на вопрос Стаси Глиник о том, что на самом деле репрессии начались даже не в 2006 году. Мы уже отмечали наличие запрета на профессию среди преподавателей уже в 90-е годы, и такой мониторинг как бы шел. Но я не буду делать сейчас акцент на том, что как надо собирать, как мониторинг вести там и так далее, да. Это все как бы дело техники. Общий вывод, который мы можем сделать и который становится ясен уже сейчас, в 2025 году, что механизм репрессии по отношению к академическому сообществу, к инакомыслию так называемому, да, режим уже можно рассматривать это как системный механизм, ну, как мы называем, методологи, гуманитарную технологию, направленную против белорусского мышления, интеллекта. И этот системный механизм, он дальше и дальше, собственно, усиливается. И мы действительно, если как бы немножко заглянуть в будущее, будем иметь дело с очень печальными последствиями этого. Не столько количественными последствиями, сколько с качественными последствиями, да. Мы, естественно, не получим в массе своей большое количество свободных людей, как Стася сказала, да. Да, у нас будет в том числе большая прослойка, социальная прослойка молодых людей, которые просто не будут знать другой альтернативы, да. Они не будут просто с тем, потому что они не сталкивались с этим в опыте, в своих отношениях, в социальных отношениях. И вообще просто даже ну, недоумевают, наверно, да, что может быть как-то по-другому. И хотя есть надежда на то, что мир глобализации, информатизации и так далее, так или иначе всё равно это как бы альтернативная информация просачивается, но мы должны очень четко понимать и ставить этот диагноз, да, диагноз режиму в этом плане, да, что это не просто отдельное действие, а это системная, организованная, гуманитарная технология, направленная против свободно мыслящих людей в Беларуси. Спасибо. Дзякуй, Светлана. Цалкам слушная заўвага, сапраўды, вось менавіта з гэтага мы і пачыналі, што гэта, ну, такая, як вось Тацяна Шчыцова трапна заўважыла, акупацыя будучыні. Акупацыя будучыні, да, вось ва ўсіх сэнсах гэтага слова. Калегі, мы пераходзім зараз з дыягнастычнай у так званую тэрапеўтычную частку нашых сённяшніх слуханняў. І я хацеў бы пачаць гэтую частку з таго, Таццяна, мы, на жаль, вось выходзім з графіка. Ну добра, пару хвілін, калі толькі, добра? Мы па нашай праграме тут, да, уже у нас, ну, калі ласка, Таццяна. Дзякуй, Андрэй. Наколькі магчыма па рэгламенту, я разумею, што ўжо мала часу застаецца. Дзякуй за запрашэнне. Ну, просто хочу сказать, што, ну, это вельмі важна, што такія слуханні адбываюцца, і спадзяюся, што і будзе, ну, нейкія абмяркованыя крокі, як і разам далей рухацца. Я просто, на жаль, ну, праз тое, што не ведаю, што ўжо было прэзентавана, мабыць, штосьці паўтару. Андрэй, колькі ты мне хвілінак можаш даць? 5, 7, я Ну, некаторыя рэчы. 5, 5, давай 5, ага. Добра. Тады я пачну з пытання. Ці гучала інфармацыя пра сітуацыю з палітзняволенымі ў шырокім сэнсе? Ці была яна прадстаўлена? Аб колькасці выкладчыкаў, навукоўцаў? Ну, Просто дадзеныя былі агучаныя, яны наўпрост розныя. В прынцыпе, былі агучаныя. Таму што тое, што тычыцца адсочвання інфармацыі і там нейкай статыстыкі наконт таго, колькі навукоўцаў прайшлі праз рэпрэсіі, колькі з'ехалі, то, ну, ўжо вось я тое, што я чула, Павел выказваўся, Баркоўскі. Няма такіх сістэмных дадзеных, тое, што ёсць, вельмі фрагментарнае, і сапраўды мае сэнс падумаць, і я тут падтрымліваю Павла Баркоўскага. Было б добра паспрабаваць распрацаваць нейкія, ну, такія нетрадыцыйныя метады збору інфармацыі, улічваючы тое, што, напрыклад, інстытуцыі кшталту там Science at Risk, якія падтрымліваюць навукоўцаў, альбо той жа Еўрапейскі гуманітарны універсітэт, які таксама падтрымку навукоўцам забяспечвае, яны не маюць, як кожная інстытуцыя, яны не маюць права даваць імёны. Але на то, што мы маглі бы спадзявацца, ну, хоць крыху па крохах сабраць, гэта колькасць, нейкія дадзеныя. Можна паглядзець, колькі падтрымала СОЛТ, колькі падтрымала Science at Risk, ЕГУ, але зноў-такі, памятаючы аб тым, што тут могуць быць перакрыжаванні. Што я хацела прапанаваць у гэтым сэнсе, як мы, ну, неардынарных такіх пошукавых метадаў, з майго досведу, мне падаецца, што можа быць прадуктыўным паспрабаваць збіраць гэтую інфармацыю менавіта па дысцыплінах. Я камунікавала з некаторымі калегамі з навук там, такіх біялогіі, естественных, прабачце, натуральных навук. І у іх ёсць такая сваё сарафаннае радыё, свая інфармацыя. Тая ж самая сітуацыя з гісторыкамі альбо з гуманітарыямі. І вось мне падаецца, калі пачаць рухацца праз дысцыпліны, менавіта вось так кропкава, можна сабраць крыху большую карціну, чым тое, што мы маем на сёння. Хачу звярнуцца да сітуацыі з палітзняволенымі, бо тут ёсць больш-менш аб'ектыўная карціна. Зусім нядаўна разам з калегамі з Аб'яднанага пераходнага кабінета, я маю на ўвазе па сацыяльнаму, з Вольгай Зазулінскай, мы сверялі часы, так бы мовіць, і мы дзеліліся дадзенымі, якія я збірала, вось ёсць былі ў офісе, і тое, што у іх былі, у іх вось, назапашылі яны дадзены ў камунікацыі з правамі чалавека, з вясной, прабачце. І што можна зараз адмеціць? Да, бачу, Андрэй, 2 хвілінкі. Глядзіце, калегі, на восень 23 было 40 чалавек пазначана як палітзняволеныя, але не абавязкова офіцыяльна, ну, тое, што праз базу Вясны праходзіла. На сакавік 25 у нас 28 чалавек. З гэтых 28 чалавек мінімум 5 чалавек былі альбо затрыманы, да, затрыманы і альбо ўжо выракі атрымалі. Мінімум 5 чалавек, які у 24 годзе, і там адно імя у 25 ўжо дадалося. Але ёсць імёны, якія не пападаюць у базу дадзеных нават «Весны». Ёсць некаторыя імёны, якія з'яўляюцца ў медыа незалежных або з'яўляліся ў нашым бюлетэні «Асвета», які мы выдавалі там пэўны час. Але гэтых імёнаў няма ў базе дадзеных «Весны». То бок нават вось на ўзроўні, калі працуюць інстытуцыі кшталту «Весны», не заўсёды магчыма забяспечыць нейкія ну, такія больш-менш такія гарантаваныя дадзеныя. Гэта тое, што тычыцца ну, вось, інфармацыі. Калі будзе яшчэ нейкае абмеркаванне, я магла бы і была бы рада яшчэ адгукнуцца вось на тое, што Уладзіслаў казаў, ну, на некаторыя поінты з боку калег, якіх я паспела пачуць. Дзякую, Андрэй. Добра. Ну, у нас ёсць запланавана напрыканцы дыскусія, можа, там і будзе нагода да гэтага звярнуцца. Калегі, мы звяртаемся тым не менш да нашага другой частцы, якая звязана з тэрапеўтычнай, да, так званай частцы. Што з гэтым рабіць, калі так, як, ну, калі мы так ужываем гэты медыцынскі жаргон, да, там у нас был дыягназ, тут тэрапія. Што можна з гэтым зрабіць? І з гэтай нагоды мы звярнуліся да юрыдычнай адзнакі. Я даволі эмацыйна пачынаў і казаў, ужываў слова «пакаранне», але гэта эмацыйнае такое слово, якае, безумоўна, не адпавядае юрыдычнаму слоўніку. Там гутарка ідзе аб адказнасці. І я хацеў бы вось зачытаць, дарэчы, на мове арыгінала, на расійскай мове, тое, што нам вось адзначыла вось наша калега, юрыст, які, так, я не буду казаць нават пол, таму што была такая просьба не узгадваць імя. Я цытую. «Важно понимать, что все деяния в сфере репрессий, в системе образования, которые совершаются в Беларуси, имеют разную природу с юридической точки зрения. Какие-то из них могут влечь юридическую ответственность, какие-то нарушают лишь морально-этические нормы. То есть важно понимать, что не все люди, которых мы считаем причастными к репрессиям или просто работающими сегодня особо активно на власть в системе образования, те же условные руководители по военно-патриотическому воспитанию, к примеру, в принципе подлежат какой-то юридической ответственности. Если говорить о юридической ответственности, то она может наступать тоже на разных уровнях в зависимости от совершенных деяний. Самый высокий уровень – это ответственность высших руководителей, например, министра образования, который участвует в формировании самой репрессивной политики, то есть те, кто принимают решения на политическом уровне. Это возможно в случае, если репрессии в образовании будут признаны частью преступлений против человечности. В данный момент таковыми признаны пытки, произвольные уголовные преследования, депортация, изгнание. Этот вариант сомнителен, так как у преступлений против человечности есть определенные критерии, в том числе серьезность. А также потому, что все эти репрессии в сфере образования на уровне политики определяются точно не чиновниками в сфере образования, а как минимум на уровне КГБ. Тех самых, о которых мы упоминали, добавлю я. В данном случае будет хорошо, если хотя бы за пытки кто-то ответит на уровне ответственности за международные преступления. Далее спускаемся на уровень уголовной или административной ответственности. Это уже касается широкого круга основных участников репрессий. Тут важно сразу понимать, что в административном и уголовном преследовании есть сроки давности. Поэтому чем дальше идет время, тем менее вероятность привлечения кого-то к юридической ответственности. Про административную ответственность уже нечего говорить. Вышли все сроки давности. В контексте уголовной ответственности речь может идти о разных статьях, под которые могут подпадать разные репрессивные деяния. Статья 240, 200, 424. Злоупотребление властью или служебным положением. 425. Бездействие должностного лица. 426. Превышение власти или служебных полномочий. 190. Нарушение равноправия граждан. 197. Преследование за критику. 200. Принуждение к забастовке или отказу от участия в ней. Если в рамках уголовного дела лицо признается виновным, то в рамках гражданского иска к вузу можно отдельно требовать возмещения материального или морального ущерба. Но все эти статьи в основном не тяжкие. Это значит, что срок давности по ним около 5 лет. И он тоже вот уже истекает или скоро истечет. Таким образом, очевидно, что если мы посидим в эмиграции еще 5-10 лет, то единственным вариантом остается люстрация. В контексте люстрации важно также понимать, какую именно концепцию люстрации изберут новые власти. В основном три классические сферы для люстрации. Это юстиция, государственное управление и сфера образования. Но иногда она распространяется только на сферу государственной службы, государственных органов. Также важно понимать, какой именно люстрационный принцип будет избран. Есть более мягкий вариант люстрации, когда люстрация заключается в обязанности человека опубличить факт сотрудничества с органами и еще кем-то, кто давал указания о преследовании. Это так называемая люстрационная декларация. И дальше общество, включая работодателей, решает, как взаимодействовать с этим человеком. И это обязанность только для людей, претендующих на какие-то назначаемые или выборные, как правило, руководящие посты. Лишение права временно занимать должности наступает, только если человек утаил эти факты. Это польский вариант. Или более жесткий вариант, когда сразу налагается прямой запрет на занятие каких-то должностей. Но в демократических рамках он точно может быть только временным. Не говоря уже о том, что такое однозначное поражение в правах сомнительно с точки зрения прав человека и демократических стандартов. Например, в Болгарии в 1992 году Конституционный суд признал неконституционным положение закона о декоммунизации науки и образования, которые запрещали бывшим преподавателям коммунистической идеологии занимать руководящие должности в вузах и научных учреждениях. Важно понимать, заключает юрист, что люстрация не должна превращаться в месть и сама по себе должна проводиться очень тонко и осторожно, чтобы не навредить и не разрушить и так неустойчивое национальное примирение в таких обществах. Конец цитаты. Такім чынам, калегі, я вось сваю частку і прамову скончыў і хацеў бы менавіта звярнуць увагу на істотныя моманты, на шляхі, якія ёсць, юрыдычная адказнасць і люстрацыя, і на вось гэты часавае вымярэнне, што чым больш часу праходзіць, тым больш узнікае, ну, такая магчымасць, што ўсе гэтыя людзі, якія зараз з'яўляюцца карнікамі тым ці іншым чынам у адносінах да іншадумцаў, могуць вось пазбегнуць адказнасці. І такім чынам узнікае гэтае пытанне, як і што можна зрабіць, каб гэтага не адбылося. Я хацеў бы ў гэтай сувязі перадаць слова Паўлу Церашковічу, які вось нам паведаміць аб прыкладах гістарычных, як менавіта прыцягваліся да адказнасці, ці ёсць паспяховыя, ці непаспяховыя, якія паспяховыя, непаспяховыя прыклады таго, як гэта адбывалася у краінах, у тым ліку посткамуністычных. Калі ласка, Павел. Дзякуй вялікі. Я пачну з таго, што ў прынцыпе, нават калі не бярэм акадэмічную сферу, ёсць два варыянты таго, што адбываецца пасля дыктатуры. Першы варыянт, узорам якога можна лічыць Гішпанію, гэта пакт забыцця, які быў прыняты пасля смерці Франка, які дараваў усім дзяржаўным дзеячам, усім, хто служыў у карным апараце, усе злачынствы. І ўсё. І другі варыянт, які існаваў у вялікай колькасці краін, гэта правядзенне люстрацыі пасля падзення дыктатуры. І вось сёння я хочу прывесці два прыклады. Гэта прыклад Португаліі пасля Салазара і прыклад Усходняй Германіі пасля аб'яднання Германіі ў 90-м годзе. Пачнем з Португаліі, і я хочу падкрэсліць асаблівасць партугальскай сітуацыі: гэта тое, што акадэмічная супольнасць, універсітэты заўсёды былі асяродкам барацьбы з дыктатурай. І тут я хочу падкрэсліць такі прыклад: шырока вядомая арганізацыя Amnesty International была створана Пітером Бенінсонам менавіта таму, што ў 1960 годзе ён прачытаў артыкул пра двух партугальскіх студэнтаў, якія ў кавярні узнялі келіхі за свабоду і атрымалі 7 гадоў вязення. Вось гэта было такім крокам, які яго падштурхнулі да стварэння гэтай арганізацыі. І акадэмія партугальская, яна заўсёды змагалася за свабоду. У 1962 годзе было сапраўднае паўстанне в універсітэтах, была маштабная дэманстрацыя, некалькі соцень параненых, забастоўка ў самім універсітэце. Ну і тут яшчэ трэба аддаць належнае ўсё ж таки, у той дыктатуры былі трохі сумленныя людзі, бо рэктар універсітэта пасля ўсяго гэтага падал у адстаўку. А ў 68 годзе менавіта ён, Марсела Каэтану, заступіў пасаду Салазара і працягваў кіраваць дыктатурай до 74 -го года. Дык вось, што адбылося пасля? Вядома, што ў 74 годзе адбыўся вайсковы пераварот у красавіку, і літаральна праз 2 месяцы былі створаны спецыяльныя камісіі міжведомственныя, якія заняліся люстрацыяй. Вось да гэтых камісій далучаліся прадстаўнікі палітычных партый, студэнцкіх саюзаў, прафсаюзаў і гэтак далей. І вось трохі вось у палеміку з заключэннем шаноўнага юрыста я магу сказаць, што не абавязкова ставіцца да ўсяго таго, што было пры дыктатуре, па тых законах, якія ў дыктатуры існуюць. І Партугалія дае красамоўны прыклад. Там было прынята менавіта два законы для правядзення люстрацый, у якіх вельмі дакладна вызначалася, што з'яўляецца нагодай да звальнення. Гэта супрацоўніцтва з таемнай паліцыяй і гэта заняццё кіруючых пасад. І пасля гэтага у кожным міністэрстве былі створаны спецыяльныя камісіі, якія займаліся правядзеннем люстрацыі. І тут вельмі сімптаматычна, што найбольшая колькасць тых, хто згубіў працу, была ў міністэрстве адукацыі. Практычна усе рэктары, усе дэканы былі пазбаўлены сваіх пасад. Больш таго, студэнты універсітэтаў на ўваходзе ў кампусе, яны стваралі жывыя кардоны, яны добра ведалі тых выкладчыкаў, якія закладывалі, вось, пісалі даносы ў ПД, іх папросту не пускалі на працу. Вось. Але тут трэба сказаць, што вось гэтая люстрацыя, якая была праведзена ў Партугаліі, яна закранула параўнальна невялікую колькасць прадстаўнікоў акадэміі. У Германіі пасля ўз'яднання сітуацыя была зусім іншай. І увогуле у ГДР акадэмія себя вела не так, як яна вела у Партугаліі, а збольшага тут выкладчыкі і студэнты былі дастаткова пасіўнымі, толькі адзінкі прынімалі удзел у палітычнай барацьбе. Яшчэ да аб'яднання практычна ва ўсіх універсітэтах было прынята рашэнне, за некалькі месяцаў да аб'яднання было прыняты падобныя рашэнні, а менавіта былі распушчаны ўсе палітычныя структуры у межах універсітэтаў, у тым ліку структуры камуністычнай партыі і структуры яе маладзёвай арганізацыі. З акадэмічных праграм былі выдалены, ну, самыя адыёзныя предметы, вось те противоестественные, пра якія я казаў. І адначасова універсітэты абвясцілі пра сваю акадэмічную свабоду і акадэмічную аўтаномію. І вось калі аб'яднанне ўжо адбылося, грамадскасць звярнула ўвагу на тое, што вось універсітэты пераўтварыліся ў такія бастыёны. старога рэжыму, якія зрабілі, ну, вось такія знешнія змены, а далей там нічога не адбываецца. І пасля гэтага вось у канцы 90-го года пачаліся больш такія рашучыя меры, якія насілі, як кажуць даследчыкі, інстытуцыянальны і індывідуальны характар. Першы ўзровень інстытуцыянальны, калі былі распушчаны практычна усе факультэты ці кафедры, якія маглі насіць ідэалагічны характар. Гэта тычылася не толькі марксісцка-ленінскай філасофіі, такі же лёс был у сацыялогіі камуністычная, у гісторыі і гэтак далей, гэталей. То есть просто скарачалі цэлыя структуры. Пасля гэтага былі створаны персанальныя камісіі, і якія высвятлялі, як вёл сябе чалавек падчас дыктатуры, і асабліва звярталі ўвагу на связи з сакрэтнай службай Штазі. Гэтаму дапамагала стварэнне так званай камісіі Гаука, вось, якая атрымала доступ і кантроль над архівамі Штазі, і то бок, ну, была такая база дакументаў. Вось і дастаткова вялікая колькасць прадстаўнікоў акадэміі не прайшла гэтую праверку. Вядома, напрыклад, што ў універсітэце Гумбольда каля 10% прадстаўнікоў прафесуры былі пазбаўлены працы менавіта за сувязь са Штазі. Вось сюды яшчэ трэба дадаць, што некаторыя накірункі дзейнасці цалкам, якія, ну, на першы погляд, может, і не былі ідэалагізаваны, але практычна ўся прафесура была звольнена. Гэта усе прафесары права ГДРаўскія, яны працы былі пазбаўлены. Ну, да гэтага трэба дадаць, што люстрацыя сярод суддзяў, юрыстаў і гэтак далей пакінула толькі каля 9% супрацоўнікаў, ось, пасля сваёй працы. Але гэта быў толькі пачатак. Вось люстрацыя у Германіі, яна працавала вось такой нямецкай метадычнасцю, і пасля таго, як вось скончылася праверка на сувязі з сакрэтнай службай, супрацоўнікі універсітэтаў павінны былі даказаць сваю, ну, як кажуць, прафесійную здольнасць. Вось. А былі уведзеныя стандарты, характэрныя для Заходняй Германіі, і фактычна праводзіліся адкрытыя конкурсы, якія збольшага прадстаўнікі ўсходнегерманскай прафесуры, вось, папросту прайгралі. І зноў жа такі вот даследавання в універсітэце Гумбольта сведчаць, што у 1998 годзе в універсітэце засталося толькі 16% выкладчыкаў, якія працавалі ў 90-м. Вось. Да гэтага яшчэ трэба дадаць, што была праведзена такая аптымізацыя кадравага складу, і з 70 тысяч супрацоўнікаў вышэйшай школы працоўных мест засталося ўсяго толькі палова. Так што вось бачна, што люстрацыя, якая была праведзена ва Ўсходняй Германіі, яна мела значна большыя маштабы. Ну і на заканчэнне я хачу працытаваць фразу аднаго албанскага даследчыка, даследчыка люстрацыі, вось, які, як мне кажется, выказался вельмі вельмі трапна: «Без адказнасці, і ў дужках за злачынства, не можа быць прымірэння ў грамадстве». Люстрацыя — гэта не помства. Люстрацыя — гэта лек, які дазваляе грамадству стаць здаровым. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй, Павел, за натхняльныя і трапныя акцэнты. Я тады хацеў бы даць слова зараз Святлане Мацкевіч, якая, ну, таксама падвяла б такую, да, рысу пад нашымі вось такімі, ну, мне падаецца, даволі. Недвусэнсоўнымі прапановамі. Толькі, Светлана, я бы быў вельмі ўдзячны, калі б ты магла ўкласціся у максімум 5 хвілін. Можна такое? Я постараюсь. Добра, дзякую. Я, конечно, тоже сторонник люстрации, но, как мне кажется, это все как бы далекое будущее. И прежде чем требовать от кого-то ответственности, надо заслужить право спрашивать, да, и эту ответственность требовать. Поэтому я не буду сейчас говорить вот в этой линии, связанной как бы ответственность, ну, требование ответственности, наказания, там, юридических аспектов. Я думаю, что в этой линии в полной мере уже как бы сказано все. А обращу ваше внимание скорее на другое, да, что мы должны делать здесь и сейчас, на данный момент, сейчас, вот отталкиваться, да. Как, собственно, какие должны быть ответные действия на те репрессии и на тот системный механизм, институциональный, я бы так сказала, механизм репрессивный, который существует в Беларуси. А как бы мы, не сидящие пока, свободные люди, находящиеся там и за границей, и внутри страны, собственно, должны задаваться вопросом, а что мы можем сделать здесь и сейчас для того, чтобы приблизиться к тому следующему новому будущему, и там дальше уже как бы весь этот механизм люстрации ответственности разворачивать. Поэтому, коллеги, я бы предложила все наши как бы задачи разделить на две группы очень четкие, да, то есть план действий, который применим для нас, для белорусов, демократически настроенных белорусов, находящихся за пределами страны в диаспоре и внутри страны, и как бы план действий, который мы можем предложить для внешних партнеров и не партнеров, в частности режима. И, как мне кажется, основное, как бы мы должны констатировать факт, что мы находимся в такой временной точке, когда мы не можем рассчитывать на большую помощь, и в частности и на реабилитацию тех людей, которые уже отсидели, вернулись, которые получили на запрет на профессию, были репрессированы, которые вернулись. Да? То есть мы находимся сейчас в такой очень неблагоприятной с точки зрения экономической и политической, революционной, я бы так сказала, точке. Да? Неблагоприятной, но это не означает, что мы не должны действовать. Да? Тогда встает вопрос, какие, собственно, должны быть действия. И, как мне кажется, в первую очередь мы должны перейти от вот этой вот установки просить помощь к установке формирования собственных задач по собственной самоорганизации, альтернативном как бы системе и гуманитарной технологии, руководствуясь своими принципами и своей системой ценностей. И тут мы должны очень четко понять, да, в чем же, собственно, специфика состоит именно академической супольности. Основная задача и предназначение интеллектуалов – это в первую очередь принятие вызовов времени, схватывание ситуации настоящего, ее описание, фиксация проблем. То есть интеллект в первую очередь должен быть направлен не столько на, может быть, углубление тех ранее разворачиваемых исследований, предметных исследований, да, сколько на ситуацию здесь и сейчас, на фиксацию общегуманитарных, общесоциальных, политических и экономических белорусских проблем. Предназначение интеллектуалов состоит в том, чтобы культивировать мышление, здравый смысл даже в самых критичных ситуациях. И повышение планки белорусских дискуссий, а не их понижение. В этом состоит задача и роль белорусских интеллектуалов. Их проблематизация, разворачивание диалога внутри белорусских сообществ. И у интеллектуалов белорусских есть единственный и самый сильный инструмент – это наше мышление. И мы его должны максимально, против этого инструмента, собственно, режим и работает. И будучи сейчас на данный момент свободными, мы, собственно, должны этот инструмент максимально актуализировать и направить его против, собственно, режима. Поэтому основные задачи, которые перед нами стоят, это, собственно, подготовка белорусского общества и диаспоры, Планирование общих действий, модерация внутренних конфликтов внутри белорусского сообщества, формирование актуальной повестки дня, образование, просвещение, культура, совместные дискуссии, повышение планки, повышение, а не понижение планки обсуждения белорусской проблематики. Это, собственно, и есть основные как бы задачи. Вторая задача основная, ключевая, да, помимо интеллектуальной, это является формирование сети микросообществ в разных странах и удержание этой сети как некого единого социального механизма. И академическое сообщество тут должно играть ключевую роль. Но тогда встает задача, как, собственно, вот само академическое сообщество объединить. Как его объединить, как вот эти цели ключевые обозначить, да, и как, собственно, должна быть переформатирована проектно-программная поддержка и современные методы финансирования. Я бы предложила скорее такой формат работы, да, что мы имеем на сегодняшний день очень много инициатив неформального образования, например, да, за пределами Светлана, Беларуси. я прошу Я слышу, я поняла, да, я стараюсь. Уже, Да. Поэтому вот определение этих новых форм, но мы должны фактически что сделать? Перевести систему неформального образования все-таки в какую-то устойчивую, долговременную программную деятельность. Ну, например, там, как в Польша имела за пределами страны в свое время там, систему польских домов, или как Швеция практиковала там форму шведских кружков. Я думаю, что в этом плане мы должны также, белорусы, будучи сейчас разбросанными по разным странам, и для того, чтобы продолжать поддерживать связи с академическим сообществом внутри страны, мы должны, собственно, тоже избрать вот какую-то такую, выбрать систему форматов совместного взаимодействия и практикования мышления. Что же касается внешних Всё, ситуаций, Света, то две Светлана, задачи. Две Светлана, задачи. всё, время вышло, прабачце, калі ласка, но сапраўды мы тады не дадзім слова нікому з нашых калег. Слушайте, ну дайте, хорошо, дайте я завершу, как бы, и вот, и просто констатирую, да, две задачи. По отношению к внешним задачам, я думаю, что мы должны в этом плане максимально актуализировать и наполнить содержанием работу белорусских независимых средств массовой информации. Максимальная публичность и декларация своих убеждений и установок – это является также тем инструментом, которым может воспользоваться академическое сообщество. Ну и дальше профессионализация белорусской политической жизни, взаимодействие с политиками. Да, это еще одна из главных задач. Да. Ну и задача работы с внешними партнерами, с европейскими партнерами, включение в глобальный контекст. Я все. Спасибо. Так, дзякую, калегі. Ну вось мы пераходзім да водгукаў, пытанняў і ад нашых калег. Калі ласка. Падымайце рукі. Станіслава, калі ласка, вам слова. Дзякуй вялікі. Я адразу прыгну у апошні кавалак дыскусіі. У мяне пытанне да Святланы Мацкевіч. Ці бачыце вы магчымасць пачынаць працу па стварэнні інтэлектуальнага кола, магчыма, на базе Каардынацыйнай рады? Я бы так сказала, что Координационная рада в этом плане является таким специфическим политическим органом. Да? А академическое сообщество, оно изначально должно быть максимально независимым, как интеллектуальное сообщество. Да? Поэтому я бы тут скорее придерживалась других инструментов или институций, как там создаваемые Белорусский даследчы университет, например, там Белорусская ассоциация образования и науки, да, то есть академическое сообщество должно себя концентрировать не столько в политических структурах, да, но при этом сотрудничать с политическими структурами, осуществлять консалтинг, не просто наниматься на работу там в офис или еще куда-то, да. Я думаю, что тут в этом плане должна немножко смениться система взаимодействия, да. То есть, если проще говорить, то это политики должны начинать слушать академиков и экспертов, а не нанимать их на работу и приказывать, что делать. Да? То есть профессионализация белорусской политической жизни без академиков, без интеллектуального внедрения вот этой видения актуальной ситуации, без проектного видения будущего, да, в этом плане, ну, как бы КС – это просто то место, где интеллектуалы могут начинать с определенного рода консалтинг и вот повышение этой планки на политическом уровне. Ну и потом я придерживаюсь такой точки зрения, что, понимаете, коллеги, свободно мыслящих людей невозможно оккупировать. Мышление не оккупируется. Да? А территориально Беларусь можно оккупировать там как-то. Да? Но, Это спорный вопрос. Да, но Это спорный вопрос. Запретить мне Как показывает мыслить опыт, никто не может. Оккупировать. Мацкевичу в тюрьме никто не может запретить мыслить. Даже в тюрьме. Татьяна, пожалуйста, вам слово. Да, спасибо. По поводу подготовки, ну, и вообще обсуждения вопроса о возможности подготовки программы проведения люстрации какого-то положения. Я хочу, коллеги, напомнить, что вот в документе, который назывался «Дорожная карта по демократизации высшего образования на переходный период», пункт, касающийся проведения люстрации, тоже присутствует. И это было очень важно в качестве там такой отсылки, что авторы дорожной карты признают необходимость подготовки такого документа, вот подготовку акта о люстрации на национальном уровне, и считают необходимым включить в него также сферу высшего образования. Вот, то есть сама эта позиция зафиксирована, но я сейчас отсылаю к этому опыту, к этому документу, чтобы вот о чем сказать. Даже на уровне этой небольшой рабочей группы и на уровне экспертного обсуждения этого документа мы проводили несколько этапов закрытых экспертных обсуждений. То есть есть согласие по поводу того, что такая повестка важна и такой акт нужно готовить. Но даже на уровне рабочей группы было очень разное представление о, как сказать, степени радикальности, да, категоричности этого документа. И в этом плане то, что Павел Терешкович представил, вот этот, можно сказать, что тот историческую реконструкцию, которую Павел Терешкович озвучил, она в такой микроформе на уровне голосов прозвучала и у нас уже, в нашем сообществе. И если есть консенсус такой, сколь угодно условный, что эту тему должна, то есть акт такой должен быть, и со сферой академии нужно в этом плане работать, но есть очень сильная поляризация в плане понимания критериев категоричности, то, может быть, с этого нам и нужно начинать, со сбора мнений, накапливания, как высказываний, позиций, там, среза аудиторий разных по поводу того, как это видится в разных сообществах. И начинать прежде всего с академического сообщества и с релевантных экспертных сфер. Хотя тут я не буду настаивать, с чего нужно начинать, но я просто хочу щас обозначить вот этот момент, что нужно как-то начинать нарабатывать вообще какие-то документы, высказывания, историю репрезентации мнений экспертного сообщества, академического сообщества по поводу того, где вот эти должны пролегать красные линии и критерии формулирования этих положений об акте люстрации. Спасибо. Павел, калі ласка, вам пытанне. Дзякую. Тут, напэўна, трэба было удакладняць, каму з Паўлаў далі слова. Але буду лічыць, што мне. Бачна, што КР вучыцца быць сур'ёзным палітычным суб'ектам, і вось ужо нават рэгламент выконвае вельмі старанна. Я хацеў зарэагаваць, па-першае, падтрымкай вось тых тэзісаў, якія агучыла Святлана Мацкевіч, пра тое, што нам трэба займаць больш праактыўную пазіцыю, нам трэба думаць пра больш такія актыўныя канструктыўныя меры ў бліжэйшы час, а не толькі ствараць нейкія меры па ліквідацыі шкоды не намі нанесенай, і гэта важна. Што датычыцца пытання люстрацыі, якое тут уздымалася ў другой палове, глядзіце, я падзяляю таксама тую думку, што працэс люстрацыі — гэта хутчэй не пра помсту, гэта пра аздараўленне сістэмы. То есть гэта пра тое, што аўтарытарныя недэмакратычныя прынцыпы кіравання, якія на людзях фактычна рэалізуюцца, павінны быць змененыя на больш дэмакратычныя, і інакш як хаця бы часовай забаронай, паніжэннем вось грамадзянскіх правоў тых людзей, якія былі уцягнуты ва ўсе гэтыя рэчы, гэтага не дасягнеш. То есть люстрацыя — гэта працэс менавіта санітарны хутчэй, чым нейкі там помста і рэсентымент. І другой момант гэта тое, што мы павінны адрозніваць все ж таки, калі вось праводзілі гістарычныя прыклады, што ёсць праблема сапраўды аўтарытарных недэмакратычных форм кіравання працэсамі адукацыі, а ёсць пытанне той карупцыі, якая ўжо даўно існуе ў гэтай сферы. Я думаю, усім калегам не трэба тлумачыць, што, напрыклад, прынцыпы адбора персанала кафедр навуковых цэнтраў Беларусі, яны далёкія не то што ад ідэалу там прафесіяналізму і дэмакратыі. Ну, то бок часцей за ўсё гэта схемы, якія звязаныя альбо з нейкімі, як кажуць, кумаўством ці сваяцкімі зносінамі, але не заўсёды гэта датычыць прафесіяналізму. І вось калі казаць пра гэты аспект, то тут, канешне, патрэбныя распрацаваныя механізмы, як гэта можна перавесці на такі больш прафесійны ўзровень, і гэта ўжо не да пытанняў зноў-такі помсты ці нейкіх іншых рэчаў, гэта пытанне павышэння агульнай кампетэнтнасці па сферы. І гэта ўжо не працэс люстрацыі, гэта хутчэй ўжо працэсы акадэмічнай адукацыйнай палітыкі на будучыню. Пра гэта можна думаць цяпер, але трэба разумець, што гэта трошкі іншы працэс. Дзякуй. Дзякуй, Павел. Павел Церашковіч, значыць. Вельмі коротко Вельмі пра люстрацыю, то бок першае, люстрацыю трэба рыхтаваць сёння. То бок калі наступіць момант, каб у нас уже было гатовае палажэнне, закон ці штосьці яшчэ. І я прапаную нумар адзін у гэты закон, і я думаю, што усе з гэтым пагодзяцца. Пункт першы: безумоўная рэабілітацыя усіх ахвяраў палітычных рэпрэсій у акадэмічным асяродкі, безумоўнае аднаўленне на працы, на вучобы і кампенсацыя за нанесеную шкоду. Дзякуй. Так, вельмі слушная, лаканічная і трапная вось канчатковая заўвага. Дзякуй вялікі, Павел. Я лічу, што дзве вызначаныя ў нашай праграме часткі, дыягностыка і тэрапія, яна сапраўды, вось гэтыя тэрміны медыцынскія, якія мы абралі, яны менавіта гэта і падкрэсліваюць, што гутарка ідзе не аб помстве, не аб нейкіх там канфліктагенных інструментах, а аб тым, каб выцягнуць, прабачце, сістэму адукацыі з той комы, у якую заганяе зараз рэжым. Можна заўвагу дадаць? Я прабачаюся, не знаю, не ведаю, як руку падняць там у гэтай праграме, я ў тэлефоне. Так, Это калі Сяргей ласка. Пятрухін, «Блок Воля». Калі ласка, Сяргей. Я хацеў бы і як бы рэмарачкі выказаць, і пару пытанняў задаць. Стася Глінік, я так разумею, мы зараз не ў эфіры, так? Нас ніхто не бачыць. У нас ідзе запіс, і ён будзе выкладзены на YouTube. Парэзана ўжо, да? Як трэба. Окей, дзякуй. І слухайце меня, что больш всего засмушвае. Мы зараз кажам пра люстрацыю, якая калі-небудзь, магчыма, адбудзецца. Ну, яна ж может не адбыцца. Вы ж памятаеце, што параходы з філосафамі з'ехалі з Расіі і не вярнуліся. Меня цікавіць, што зараз камісія па адукацыі робіць у дадзены момант, як она змагаецца з рэжымам. Як яна, як казала Светлана Мацкевич, уздымае ўзровень СМІ, робіць нейкія мікрасупольнасці, якія размовы вядуцца ў інтэрнэце. Вось, таму што мы можем ніколі не вярнуцца, а То, что, напрыклад, я, што мне цікава, да, калі адукацыя для ўсіх, і я ведаю, што на захадзе вучацца дзеці міліцыянтаў, дзеці тых, хто падрабляў выбары, старшынь камісіі, так? А я думал, что КР — это про барацьбу. Про барацьбу, то бок мы собираемся и мы змагаемся з рэжымам, а мне не зразумела. Дарэчы, было у меня пытанне Павла Серашковіча, который на свайго падначаленага Паршанкова, и он мне так и не отказал. Мы с ним, он сказал, что я запытаўся, меня больше за все цікавіць, вы кажаце, ваши коллеги потерпели, что их позбавили працы. Окей, это тоже вельмі дрэнна, но я думаю, что гэта лепей, чым турма и концлагер. А кому з іх вы дапамаглі? Вот я пытался, кому, колькасці людзей, не конкретно кому. Вот у Паршанкова пытался уже па-за гэтым, колькім людзям палітзняволеным вы дапамаглі? Колькім вы дапамаглі каліноўцам с образованием зрабіць? Я вось гэтае пытанне зараз тогда пераадресовую Татьяне Шчыцовай, потому что яна там займаецца адукацыяй. Вось, Татьяна, колькім людзям, пацярпеўшым ад рэжыма, а не тыя, хто в атачэнні Ціхановскай, так, вы дапамаглі неяк уладкавацца ў студэнцкім жыцці? І вот у меня такое ўражанне, что мы вядзем размову, таму что нам трэба зараз паразмаўляць. То, что мы у першай часткі сёння абмяркоўвалі, ну, я гэта все знаю, рэпрэсіі працягваюцца 5 год. А что мы зрабілі за 5 год, каб яны не працягваліся? Рабілі ўсё, каб судзельнікі Лукашенко тут вучыліся, каб яны атрымоўвалі адукацыю. Я сюды ездзіў. Сергей, пытанне зразумела. У вас яшчэ дрэнная сувязь, там прападаюць словы. Пытанне зразумела. У мяне нормально. Мне нормально. Да, па гэтаму, калі вы жадаеце Так что я пачуць попрошу адказ, трэба зараз спыніцца, калі вы жадаеце пачуць адказ. Окей. Да, значыць, Окей, жадаю. Станіслава, у нас мы выйшлі за ўжо межы часу. Што у нас, як мы сябе паводзім у гэтых выпадках? Нагадайце мне, калі ласка. Гэта на вашу дэцызію, мы можем. Ну, тады мы дадзім, тым не менш, адказаць на гэтае вось пытанне. Павел, Тацяна, калі ласка, хто першы, як вы рашаеце? Тацяна, так? Калі ласка, Тацяна. Так, я магу пачаць. Я спачатку хацела бы адгукнуць, ну, працягнуць тэму наконт люстрацыі, просто каб завершыць гэты тэматычны блок. Перш за ўсё, хачу вось цалкам пагадзіцца з тым, пра што Павел Церашковіч вось у апошнім тэзісам агучыў. Гэта пра першасныя крокі, якія тычацца так па рэабілітацыі і студэнцтва, і прадстаўнікоў акадэмічнай супольнасці. І зноў-такі тады хачу ўзгадаць вось гэты дакумент, дарожную мапу на пераходны перыяд, дзе таксама тэза зафіксавана. І гэта сапраўды павінен быць самы першы і самы зразумелы акт, які не патрабуе там нейкіх цяжкіх, складаных абмеркаванняў. Яшчэ адзін момант, які хачу падкрэсліць на гэты конт. Чаму люстрацыя вельмі патрэбна ў Беларусі? Таму што гэта Я не пытаўся, прабачце, я не пытаўся, наколькі яна патрэбна ў Беларусі. Колькі Сергей, я людзям вы памятаю. дапамаглі? Вось у меня было пытанне. Да, я памятаю, я потым да гэтага таксама звярнуся, бо перад вамі выступалі па іншым момантам. Я хачу таксама на іх адгукнуцца. Але я ўжо завяршаю. Я хацела сказаць, што чаму люстрацыя ў пэўным бачанні вельмі важна, менавіта для таго, каб восстановить рэпутацыю выкладчыка. Бо тое, што зараз адбываецца ў Беларусі ў сістэме адукацыі, Вось Светлана таксама на гэта звяртала увагу, яно, ну, цалкам разрушае такі больш, ну, саму магчымасць добрай рэпутацыі выкладчыка у ВНУ. Гэта тое, што тычыцца люстрацыі. Цяпер, паважаны Сергей, звяртаюся да вашага пытання. Што і як можа рабіць і робіць офіс Светланы Ціханоўскай, каб падтрымліваць і студэнцтва, і студэнтаў, і даследчыкаў, выкладчыкаў? Офіс можа лабіяваць стварэнне адмысловых стыпендыальных грантавых праграм для падтрымкі Scholars at Risk, якіх і былі выкладчыкаў, вучоных, якія былі рэпрэсаваны альбо адпавядаюць гэтай катэгорыі вучоныя ў рыскі. Самая такая вялікая, істотная праграма, просто коротко я б каб прыклад прывесці, гэта праграма SALT. Колькі чалавека вы дапамаглі? 5, 10, 20 тым, хто пацярпеў ад рэжыма, палітвязаным, палітвязанцам, каліноўцам, тым, хто пацярпеў. Мне не трэба там, я ведаю пра праграму. Колькі Ну, гэта у мяне зараз няма, выбачайце, такой дакладнай статыстыкі, але толькі праз праграму SALT прайшло некалькі сотняў студэнтаў і Палітвязняў, дзяцей палітвязняў? Што тычыцца палітвязняў, у межах праграмы SALT створаны Меня цікавяць палітвязні, палітвязні, а не тыя, а не ўсе беларусы разам Сергей, з дайце, этими калі ласка, міліцыянерамі. адказаць на пытанне, не Ну, у перебивайте. меня ж простое Ну, гэта пытанне, у меня ж простое гоп-стоп пытанне. адбываецца, Колькім людзям, выбачайце, пацярпелым гэта ад нейкі рэжыму, вы гоп-стоп. Сергей, Сергей, пачуйце, калі ласка, дайце мне адказаць. Праграма SALT мае некалькі розных формаў падтрымкі. Сярод іх таксама падтрымка мэтавая для палітвязняў, экс-палітвязняў. А таксама ёсць мэтавая падтрымка для студэнтаў, якія, мабыць, не моладзі или навукоўцаў, якія не абавязкова былі арыштаваны і прайшлі праз турмы, але таксама належаць да катэгорыі ў рызыкі. Вось каму дапамагае гэта праграма і працягвае гэту дапамогу. І гэта толькі адзін, але самы такі ну, прыклад дапамогі самай вялікай, самай значнай, але падкрэслю, не адзінай. І, дарэчы, вельмі добра, што вы звяртаеце ўвагу менавіта на палітвязняў. Для мяне гэта добрая нагода звярнуць увагу на тое, што менавіта зусім нядаўна зараз адкрыты кол для таго у межах адмысловай праграмы падтрымкі для палітвязняў менавіта ў межах праграмы SALT. Калі вы не ведаеце спасылку, дзе можна паглядзець форму і як яе запоўніць, я упэўнена, што знайдуцца і ў камісіі УКР людзі, якія вам параюць, але, канешне, можаце звярнуцца і напрамую да мяне, я падзялюся спасылкай, дзе можна запоўніць форму, каб атрымаць дапамогу, і менавіта размова ідзе пра палітвязняў. Дзякую. Так, я тут бачу шэраг рук. Но, коллеги, давайте дамовімся, што 2 хвіліны кожны. Тады ёсць шанец, што мы скончым недзе да 9:30. Я Александр прошу прабачэння, я просто Павел, пытанне так? было да мяне, я коротко адкажу. Так, Павел, калі ласка. Беларуская асацыяцыя адукацыі і навукі дапамагла 26 ахвярам палітычных рэпрэсій. Кропка. Дзякуй. Александр Паршанкоў, калі ласка. Калі ласка, Александр Паршанкоў у асабістай якасці дапамог 50 пацярпелым ад рэпрэсій. Вы, Сергей, працягваеце свой гоп-стоп, таму будзеце атрымліваць вось такія адказы. 50 чалавек, кропка. Я вам казаў у асабістай перапісцы, што я не буду называць імёны, таму што гэтыя людзі не давалі дазвола на тое, каб іх імёны фігуравалі пасля на вашым канале ці ў вашых нейкіх стрымах і гэтак далей. Таму, калі ласка, спыніце свае Але маніпуляцыі, вы меня адказ вы пачулі, кропка. Не было такого пытання. Я спросил просто про колькасць. Вы зараз хлусіце, і гэта вельмі непрыемна. Я вам дашлю ваши скрыны. Я вам дашлю ваши скрыны. Вы мяне запытвалі не пра колькасць, вы мне казалі, каму вы дапамаглі. Ну, Вы мне задалі Сергей, пытанне. А потом пра колькасць. Брейк, брейк. А было пытанне колькасць, па колькасці быў адказ. Калі Всё. ласка, Марго, Окей. Да, дзякую, я задаволены. Дзякуй, шчыра. Я таксама пра колькасць. У меня есть інфармацыя пра дакладную колькасць студэнтаў, якім дапамагла менавіта праз офісы, праз арганізацыі, якія адвакатавалі за правы студэнтаў, праз Еўракамісію. І за апошнія гады гэта былі 3000 студэнтаў, якія атрымалі дапамогу, рэпрэсаваныя студэнты менавіта, якія прайшлі праз рэпрэсіі, не толькі палітзняволеныя, але тыя, хто падвяргаўся рэпрэсіям з боку дзяржавы. Гэта 3000 студэнтаў. Мы асабліва за 3000? Так. Ну, это круто. І гэта, дзякуй шчыры. І мы таксама за апошні год правялі больш за 200 кансультацый, якія дапамагалі студэнтам атрымоўваць адукацыю ў міжнародных інстытуцыях. Гэта асабістая кансультацыя больш за паўгадзіны, усе бескаштоўныя, ўсе для беларускіх студэнтаў, якія прайшлі праз рэпрэсіі. Дзякуй. Дзякуй, Марго. Светлана, калі ласка. Я отвечу Сергею таким образом. Я, будучи репрессированным академиком, помогаю сама себе и ни у кого не прошу помощи. И это тоже помощь мне. Да? Но мне кажется, что вопросы Сергея часто очень направлены к, скажем, непониманию того, что должен делать Координационный совет, политические структуры и чем политические структуры отличаются от гражданских структур, которые непосредственно помогают, берут кого-то за ручку, куда-то ведут. Да? Координационный совет и политические структуры делают немножко что-то другое. Но, в частности, там, запускают программу SOLT, договариваясь с европейскими партнерами. Это можно считать помощью или нет? Или там планируют деятельность, пишут дорожные карты. Это можно считать помощью или нет? Да? Ищут ресурсы, договариваются с другими политическими донорами и так далее. Это помощь или нет? Это нормальная политическая деятельность, но она такая косвенная, которая нельзя вот так вот взять и схватить, и сразу вам сказать: «Я помог конкретному человеку». Да? Но она должна быть. Это нормальная профессиональная деятельность. И поэтому вопросы, пожалуйста, прошу вас, Сергей, задавайте уже как профессиональный политик, а не как дилетант. Так, добра, дзякуй. І Павел, ваша апошняя заўвага, на гэтым мы скончым. Да, я не буду включаться в полемику, якая тут была. Я хотел зарэагаваць толькі на один пункт, які не прагучаў. Мне падаецца, гэта вельмі была такая рызыкоўная прапанова, скажем мягко, і нават, скажем так, хутчэй такого сталінскага тыпа, калі кажуць: «Давайте ствараць перашкоды, напрыклад, каб дзеці там чыноўнікаў ці тых, хто там займаецца рэпрэсіямі Беларусі, былі рэпрэсаваныя намі тут, як бы, каб мы ім стваралі перашкоды атрымліваць адукацыю на Захадзе». У гэтым сэнсе, ну, нават у сталінскія часы там хоць і фармальна дзейнічаў прынцып, што дзеці за бацькоў не адказныя. Я асабіста ведаў прыклады дзяцей, чые бацькі, скажем так, мягко кажучы, займалі зусім іншыя пазіцыі, чым яны самі, і гэта былі ў тым ліку студэнты. І тут мы не павінны ўпадабляцца таму боку, які спрабуе праз там сваякоў, праз нейкія вось гэтыя механізмы ціснуць на наш бок і нейкім чынам штосьці змяняць у нашай там пазіцыі ці ў нашай псіхалогіі. Таму я бы вось хацеў засцерагчы ад вось такіх нават папулісцкіх заўваг пра тое, што трэба усіх пад адну грабёнку, дзяцей там ці сваякоў арганізатараў рэпрэсій ці хто там датычны да ўсяго гэтага, пазбаўляць нейкіх магчымасцяў атрымаць еўрапейскую адукацыю. Няхай гэта хаця бы дзецям іх прынясе карысць. А чаму? Яны ж рабілі для сваіх дзяцей адукацыю, медыцыну, няхай. Вы разумееце, Павел, што мы ніколі з вами не зробім люстрацыю, ніколі. Потому что мы кажам такія рэчы, вось вы кажаце Сергей. такія рэчы. Сергей, ваших детей я не буду ні ўзнагароджваць, ні нейкім чынам шальмаваць за тое, Здаецца, я чым сам займаецеся вы. Я сам адкажу. Вось. А то атрымоўваецца, глядзіце, тут жыве этот Павел Лібер, мама ягоная в этом старшыня камісіі. Ну хорошо, у тебя іншыя погляды. А чаму ж тогда ты сядзіш на потоках на фінансавых, робіш нейкія праграмуліны? Чаму ты не адышоў? Той же самый і Павел Латушка. 25 лет будаваў з Лукашенко рэжым, а зараз ён будуе дэмакратыю, расказвае, якія ў его пасхальныя традыцыі ў сям'е. Ну, вам гэта ні аб чым не гаварыць? Ну, гэта нормально А для вы вас? адмаўляеце А он людзям нормальный, у магчымасці змяніць погляды? То есть чалавек запраграмаваны Погляды, мець слухайте, адныя погляды погляды. можна змяніць. Погляды можна змяніць і быць кансультантам прынамсі. А не то, что он изменил погляды и был сучасником режима Лукашенко и стал лидером демократии. Как так можно изменить погляды? Можете мне Коллеги, патлумачыць? Мне гэта Добра, цікава. я Окей, сваю пазіцыю окей. выказаў. Павел, прабачце, на правах мадэратара я вымушаны спыніць дыскусію, таму што яна ўжо звярнула ў нейкі там бок, не ў кантэксце таго, аб чым мы казалі. Дзякую усім, калегі. Я лічу, што мы толькі пачынаем гэтую тэму, мы будзем ажыццяўляць маніторынг сістэматычны. І мы хацелі б даслаць такі просты, але такі зразумелы, внятны месседж. Мы будзем адсочваць гэту сітуацыю. Мы будзем адказнасць, яна немінуема. Яна будзе. Так ці інакш, раней ці пазней, Сергей. Я вас упэўніваю, што гэта Не, будзе. я ў гэтым ніякай адказнасці ад Вось, і па такіх, гэтым, гэта я рэвалюцыянераў, як кажу вы, вам не будзе. таксама, нават будзе. нягледзячы на ўсе Не, вашы не, не. сумневы. Па гэтаму дзякую усім яшчэ раз і будзем працягваць нашу сумесную працу. Стася, я такім чынам закрываю сённяшнія слуханні. Дзякуй вялікі, спадар Андрэй, дзякуй камісіі і асабіста Паўлу Церашковічу за арганізацыю гэтых слуханняў. Я упэўненая, што ў нас сёння дыскусія, магчыма, часткова была пра тое, што вядома ў нашых колах, але невядома, магчыма, шырока. Дзякуй за прэзентацыю новых даследаванняў і дзякуй за тыя новыя часткі дыскусіі, якія сёння ўзняліся, і асабліва там, дзе мы кажам пра тое, што можна рабіць ужо сёння. Таксама дзякуй Сергею Петрухіну, што трымае нас у тонусе і кантралюе, як мы робім сваю працу, пакуль вы назіраеце. Дзякуй вялікі ўсім. Добрага вечара і жыве Беларусь! Жыве. Жыве Беларусь. Тася, да вас маленькае пытанне.